Толькі што стала вядома, што Роман Бондаренко, 31гадовы жыхар дворыку Пераменаў, памёр у бальніцы хуткай медычнай дапамогі. Памёр цягам цэлага дня лекары змагаліся за яго жыццё, яго даставілі ў бальніцу з цэнтральнага РУС. Туды яго завезлі невядомыя, перад гэтым моцна збіўшы. А ўсё пачалося проста з таго, што мужчына выйшаў, каб абараніць ад невядомых у балаклавах бел-чырвона-белыя стужкі. Вечная памяць герою Беларусі. І таксама памятаем, што ўсё беззаконне павінна і будзе пакаранае. Таксама сёння супрацоўнікі Губазік моцна збілі былога палітвязня і анархіста Міколу Дзядка. Яго затрымалі на канспіратыўнай кватэры ў Асіповецкім раёне, захапіўшы таксама ягоны тэлеграм-канал. Спадарства, нягледзячы ні на што, у Беларусі 96-й дзень запар працягваецца нацыянальны супраціў. Сёння толькі на адным беларускалі ў Салігорску да страйку афіцыйна далучыліся 4 працаўнікі. Я Вітаў Ціўчык, гэта студыя Белсат, і ўжо зараз цягам бліжэйшай гадзіны падсумуем самыя важныя тэмы. Отсюда его, насколько я знаю, уводили еще, он был в сознании на своих двоих. То есть все, что с ним произошло, все диагнозы, это все последствия, не знаю, либо ВУЗ, либо РОВД. Уже хватит этого страха, который ты идешь по улице, ты оглядываешься, вдруг ты кому-то не понравился, и тебя могут взять, подхватить за руки, куда-нибудь завести. Когда мы все-таки двинулись, впереди нам этим инвалидам, каких-то 35-50 человек, перекрыли дорогу, а потом перекрыли даже движение. Начали взламывать двери к активистам, которые, значит, вывешивают там национальные стяги. Я учитель начальных классов в сельской школе в агрогородке Доброе, Крушева Наталья. Заявляю о своей поддержке всех людей, которые честно выражают свое мнение и преследуются за правду. Я понимаю, что открыто выражая свою позицию, могу потерять работу. Но лучше потерять работу, чем совесть. Спадарства, яшчэ раз паўтаруся, сёння, вось літаральна зараз стала вядома, што памёр спадар Роман Бондаренко з плошчы Пераменаў, які выйшаў абараняць бел-чырвона-белыя стужкі. Спадар Роман меў наступны дыягназ: цяжкая закрытая чэрапна-мазгавая траўма, вострая субдуральная гематома на галаве, кроваўзліццё ў мозг, траўмы мяккіх тканак. У шпіталі ён быў у коме. Спадар Роман меў 31 год, закончыў акадэмію мастацтваў, дапамагаў, вучыў маляваць, у тым ліку дзетак, таксама быў дырэктарам крамы і служыў у свой час у спецназе, калі служыў у войску. Між тым, сёння гэтак званыя сілавікі не далі магчымасці прайсці маршам людзям з інваліднасцю. Некалькі дзясяткаў асобаў сабраліся каля 14-й гадзіны ля чырвонага касцёла ў сталіцы і паспрабавалі рушыць па цэнтральным праспекце, па праспекце Незалежнасці. Аднак ім перакрылі дарогу некалькі мікрааўтобусаў з невядомымі ў чорным. Што было далей? Больш падрабязна давайте паслухаем ад удзельніцы шэсця, спадарні Наталлі. Было от 30 до 50 человек. Но когда мы пока собирались, нас всю дорогу предупреждали, что акция не санкционирована, просьба разойтись. Когда мы все-таки двинулись, впереди нам этим инвалидам, каких-то 35-50 человек, перекрыли дорогу, а потом перекрыли даже движение. Было перекрыто какое-то время, недолго, может, минут 5-10. Движение полностью, только ходили автобусы одни, а никаких машин не было.
Вот. И пока не было вот этого движения, схватили ни в чем не повинного парня, который сидел на остановке, и схватили женщину, которая стояла, никого ничего не трогала, и на марше ее тоже не было. Вот. Ну и перекрыли нам дорогу, мы пошли по кругу. И сколько мы шли по кругу, столько нас они сопровождали. Акция несанкционированная, просьба разойтись. Акция несанкционированная, просьба разойтись. Неужели мы такие страшные? Нас каких-то 30 человек, и боятся, или мы покрушим, что, или мы поломаем, что мы высказываем свое слово. Мы хотим свободу слова, чтобы мы могли сказать, мы высказываем свое мнение просто-напросто. Мы ж никому ничего не били, никого не приставали, ничего. Вышли мы потому, что, вы понимаете, надоело вот это, что я вышла на этот марш, и я не знаю, чем это кончится. Это даже, судя по тому, как я сегодня сама лично на глазах видела, что взяли и женщину, и парня. Получается, страшно стало выходить в магазин, тебя схватят, потому что ты вышла в магазин, видите, не санкционировано без предупреждения. Получается так? То есть просто-напросто уже страшно на улице не от бандитов каких-то, а от нашего правительства страшно на улице. Яны не толькі незаконна займаюць пасады, збіваюць, калечаць і забіваюць беларусаў, але залазяць таксама ў нашыя кішэні. Напярэдадні мы паведамлялі, як абсалютна незаконным чынам у дзясяткаў пацярпелых, якія ў тым ліку прайшлі праз затрыманні, катаванні, і якія потым атрымалі дапамогу ад ініцыятывы Buy Help, якую збіралі неабыякавыя беларусы па ўсім свеце, з картак гэтых людзей проста спісалі грошы і месцамі нават у мінус. Чаму гэта дазваляюць банкі? І як можна на гэта ўсё адказваць, а таксама, што чакае нашу эканоміку з такімі навінамі? Ужо зараз абмяркуем з вядомым беларускім эканамістам, спадарам Ярославам Романчуком. Спадар Ярослаў, вітаю вас. Добрый вечер, прывітанне, вельмі сумныя навіны, але перш за ўсё падтрымку тым людзям, якія выходзяць і змагаюцца за перамогу, за нашу свабоду. Сапраўды, спадар Ярослаў, гэта тое, чым, я думаю, зараз усе беларусы жывуць вось гэтымі сумнымі, жахлівымі, трагічнымі навінамі. Але на гэтым тле ўсё ж такі ўзнікае пытанне таксама, вось як можа дзейнічаць, працаваць эканоміка, калі ўсё грамадства сатрасаюць такія трагічныя навіны, як можна паўплываць вось на тых, хто яшчэ ўтрымоўвае ўладу, ці ёсць увогуле нейкі такі моцны эканамічны рычаг? Ведаеце, уже няма масак, няма канстытуцыі, няма закону, няма прыватнай уласнасці. Лукашенко уже ператварыўся як у гэтага самага Леніна, які казаў, трэба нацыяналізаваць, забраць усё тое, што належыць не нам, няма таго, што належыць да людзей, няма банкаўскай тайны. Па сутнасці гэта означае деструкцыя, паламаць усё тое, што з'яўляецца за основой фундаментам цивилизации. И калі вось навіны про тое, што з картак людзей спісваюць грошы, тому што яны атрымалі іх быццам не так, не ад таго, ну, гаспадарства, ну, я думаю, што потым, калі пачнуць яшчэ мільярды даляраў знікаць з банкаўскай сістэмы, вось, а людзі будуць казаць, няма падставаў для страху, ну, вось таму і ўлады гэтае самае і з'яўляецца прычынай таго, што людзі не давяраюць ні беларускаму рублю, ні банкаўскай сістэме, ні эканоміцы. Я думаю, што ўжо калі палічыць ускосныя і прамыя страты беларускай эканомікі, гэта ўжо будзе прынамсі там 3-5 мільярдаў даляраў, перш за ўсё за кошт таго, што знікае капітал прадпрымальніцкі, капітал вытворчы, і па сутнасці Беларусь становіцца той чорнай дзірой на мапе Еўропы, якая будзе значна больш балючая і не да працы, да вытворчасці ў 21 годзе. Тут я не пагаджуся ні з спадаром Калаўрам з Нацыянальнага банку, ні тым больш з урадам, які кажа, што ў наступным годзе будзе нейкі ўзрост эканомікі, вернецца дзелавая ініцыятыва. Ну, калі вось такое адбываецца, ніякай ініцыятывы тут, безумоўна, не будзе, уся ініцыятыва будзе за межамі нашай краіны. Спадар Ярослаў, тым не менш, вось сёння сябра праўлення Нацбанку Дмітрый Мурын заявіў, што у Беларусі стабілізавалі валютны і дэпазітны рынок, маўляў, няма чаго перажываць, усё стабільна, але адначасова таксама чытаю вось апошнюю статыстыку
статыстыку наконт дзяржаўнага доўгу. Вядома, што пачынаючы з 1 жніўня ён вырас ледзьве не на 4 мільярды рублёў, калі быць дакладным 3 мільярды і 700 мільёнаў рублёў. Ўсё ж такі, ці гэта нейкія рэчы між сабой звязаныя, ці сапраўды ўладам удаецца, нягледзячы ні на што, нягледзячы на стаўленне грамадзянаў, на стаўленне замежжа, вось так усё ўтрымоўваць? Ну, Нацыянальны банк робіць тое, што ён можа. Ён вядзе ўнутраную барацьбу з тымі міністэрствамі, з рада міністраў, якія патрабуюць падтрымкі дзяржаўных банкаў, дзяржаўных прадпрыемстваў, таму што яны, безумоўна, што яны робяць, яны ў межах галачна-палачнай сістэмы робяць тавары, адгружаюць іх за межы, а потым ці вернуцца тут грошы, ці не, гэтага ніхто не ведае. Але гэта ўжо сума набліжаецца да 15% ВУПу. Гэта велізарныя грошы, выведзеныя з абароту, разам са складскімі запасамі. Нацыянальны банк, безумоўна, стараецца быць кансерватыўным органам, але ён ніяк не можа паўплываць на тое, як людзі ставяцца да дэпазітаў, да рублёвых, да валютных. Мы бачым, што валютныя грашовыя дэпазіты ўжо рублёвыя недзе па 17-20%. Гэта велізарныя кошты, гэта па сутнасці той узровень, калі крэдытаванне немагчыма. І тут прэтэнзіі не до Нацыянальнага банка, які стараецца не пярэчыць, але тое, што, напрыклад, наступнага года не будзе таргетавання інфляцыі, якія Нацыянальны банк хацеў зрабіць, каб інфляцыю панізіць да 3-4%, нават да 5%. І ён кажа, што толькі калі будзе у другой палове года рост попыту на беларускія тавары, рост дзелавой ініцыятывы, ён кажа, калі, і вось гэта калі, і трымае Нацыянальны банк у межах таго, што вельмі добра разумее, што адбываецца. Адным з артыкулаў Нацыянальнага банка выйшаў абзор таго, што, каб нагадаць беларускім уладам пра тое, што адбылося ў 2011 годзе. Так што той, хто чытае паміж строк і разумее зопавы язык, ён разумее, што Нацыянальны банк папярэджвае. Але тут асноўна, безумоўна, бязглуздзіца, асноўная вось такі савок ідзе, безумоўна, ад міністэрстваў, ад рады міністраў, адміністрацыі прэзідэнта, якія ввогуле думаюць, што гэта эканоміка, гэта, як вы ведаце, як і хлеў, або калхоз. Возьме бізуны, прымусім працаваць, дамо нейкія грошы ім, і няхай працуюць на чарку шкварку, і ўсё. Ну што ж, памятаем, што пэўная такая мадэль саўка ў свой час ужо правалілася, у тым ліку на нашай зямлі, калі распаўся Савецкі Саюз, які трымаў у страху многія народы, у тым ліку і наш народ вось у гэтым таталітарызме. Дзякуй вялікі, спадар. Я думаю, вось адну проста зазначу рэч, што сёння менавіта адбываецца другая фаля распаду Савецкага Саюзу, гэтага саўка ў Беларусі. Вось тое, што Беларусі сёння абудзіліся, менавіта гэта дае нам надзею на тое, што савок урэшце рэшт знікне з нашай зямлі. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Спадар Ярослаў Раманчук, вядомы беларускі эканаміст, быў маім і спадарства госцем наконт страйкаў, наконт выказвання сваёй пазіцыі. Настаўнікі сельскай школы аграгарадку Добрая наважыліся выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю. Спадарства Александр і Наталля Крушавы падтрымалі забастоўку, а таксама выйшлі з афіцыйнага прафсаюзу і нават запісалі відэазварот. Што іх чакала далей, давайте паглядзім у матэрыяле Вольгі Васильевай. Малады спецыяліст Александр Крушаў трапіў у сельскую школу аграгарадка Добрая па мэтавым накіраванні. Больш за 2 гады настаўнік вучыў дзяцей матэматыцы ды інфарматыцы. А 26 кастрычніка Александр абвесціў аднадзённую забастоўку. В нашей местности, возможно, от дальнейшей нашей забастовки смысла бы такого и не было. А дети страдают. То есть у нас учителей немного. Мы показали администрации свою позицию и решили вернуться к детям. Разом з Александром страйк абвесціла ягоная сваячка, настаўніца пачатковых класаў у той же школе Наталья Крушава. Я понимала, что это может привести к каким-то последствиям. Но совесть моя не позволяла молчать, поэтому я не смогла. Пасля аднадзённага страйку настаўнікі выйшлі з афіцыйнага прафсаюзу работнікаў адукацыі і навукі, ды запісалі відэазварот. Выражаю свою поддержку всем людям, которые открыто высказывают свое мнение и страдают за правду. Я желаю защитить педагогическую честь, которую нельзя отнять
но можно потерять при равнодушии к важным происходящим событиям в обществе. Калі аднадзённую забастоўку настаўнікам яшчэ маглі б дараваць, то звароту, які пабачыла ўся Беларусь, не даравалі. 6 лістапада адміністрацыя школы азнаёміла Крушавых з загадам аб звальненні. Так как они не вышли на работу, не выход на работу более 3 часов является прогулом по нашему законодательству. Так что формально по нашему законодательству их уволили, и вряд ли какой-то суд их восстановит на работе. Менавіта гэтыя рэпрэсіі не даюць адкрыта выступіць іншым настаўнікам. Згубіць працу страшна людзям у вялікім горадзе. Не тое, што ў аграгарадку на 500 чалавек. Мы пропустили, педагоги, мы пропустили время для создания независимых профсоюзов. Но я считаю, что на сегодняшний день еще не поздно этим заниматься, этой работой. Должна быть все-таки структура, которая помогает людям, которые мыслят честно. Пра свой учынак Крушавы не шкадуюць. Александр думае прайсці курсы тэставальніка і ўладкавацца ў IT-кампанію. А Наталья будзе працаваць цырульніцай і шукае дадатковую працу. У меня есть небольшая парикмахерская, которую я открыла совсем недавно. И я всегда мечтала здесь открыть парикмахерскую с тех пор, как получила эту специальность, потому что я считаю, что наша местность и наши люди заслуживают. Паводле Александра і Натальі Крушавых, яны не збіраюцца з'язджаць з аграгарадка добрыя. Маўляў, хоць іх і звольнілі, але аднасельчане ставяцца да іх і іхнай пазіцыі з павагою. Ольга Васильева, Белсат. І ўжо зараз з намі на сувязі спадарня Наталья Крушава. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадарня Наталья, вось пачулі мы таксама вашу пазіцыю, захапляемся, што нягледзячы ні на што, вось выказалі яе, не пабаяліся. Хацеў бы запытацца, вось як вы адважыліся, адкуль такая адвага? Я думаю, это благодаря тем людям, которые показали первыми пример. Для меня это было вдохновением. Мне хотелось тоже как-то показать свою позицию, хоть чем-то кому-нибудь помочь, так сказать, проявлением своей смелости, можно так сказать. А вось дырэктар, які вас звальняў, ці ён неяк злаваўся на вас, штосьці вам гаварыў, як ён увогуле гэта матываваў і ці ён увогуле паказваў сваю пазіцыю да таго, што адбываецца ў краіне? Ну, конечно, в этой стране, я думаю, что каждый человек заслуживает иметь свое мнение. Тем не менее, она очень хорошо последние дни, лично со мной она говорила хорошо и очень вежливо. И когда увольняла, тоже ничего такого не сказала. Пачулі мы таксама ў сюжэце, што вы не шкадуеце за свой учынак. Усё ж такі таксама, можа, больш падрабязна хацеў бы пачуць пазіцыю вось навакольных, вашых блізкіх. А што яны думаюць? Як яны ставяцца? Ці яны ухваляюць гэта? Ці яны захапляюцца такой адвагай? Ці, можа, стараюцца сядзець ціха, не высоўвацца? Знаете, вы уже ответили на мой вопрос, потому что именно все эти варианты и присутствуют. Есть люди, которые очень, восхищаются этим, конечно, поступком и поддерживают всячески словами, и делами, и, не знаю, всем, чем могут. Есть люди, которые абсолютно равнодушны и при этом ничего не говорят. Думаю, что есть и те, которые, может быть, и против, но они имеют на это право. Но никто в нашей местности ничего никогда плохого мне не сказал, поэтому... Спадарня Наталья, вось ваш учынак вельмі такі адважны, ён сапраўды вось падае гэты гонар быць настаўнікам. Настаўнік гэта чалавек, які вучыць дзяцей, вучыць наступныя пакаленні. Аднак, на жаль, ведаем, як гэта было ў жніўні падчас іншых перадвыбарчых кампаніяў, калі літаральна сотні настаўнікаў па ўсёй краіне, не думаючы пра будучыя пакаленні, фальсіфікавалі выбары, падтасоўвалі вось гэтыя бюлетэні. Спадарня Наталья, вось на вашу думку, чаму так паступалі ваши коллеги у Беларуси? Думаю, что система, в которой они привыкли жить, им очень сложно что-то менять, поэтому это очень серьезный шаг для многих людей, совсем непривычный, поэтому, многим, наверное, просто страшно что-то менять в своей жизни.
Сапраўды ёсць такое пачуццё страх, аднак ёсць таксама і такія людзі, спадарня Наталля, як вы, якія паказваюць сваю адвагу, пераступаюць праз розныя цяжкасці, перашкоды. Вялікі вам дзякую за каментар. Спадарня Наталля Крушава была маім і спадарства госцем. Спадарня Наталля адважылася, заявіла пра страйк, яна працавала настаўніцай і была нязгодная з тым, што адбываецца ў краіне, думала пра будучыя пакаленні. Нагадаю таксама, што спадарня Наталля, яна з горадскага раёну, а ў рэгіёнах, як ведаем, у малых мясцовасцях пратэставаць людзям псіхалагічна яшчэ больш цяжка, што яшчэ больш выклікае павагу. А ў сталіцы тым часам у жылы комплекс «Каскад» сёння прыехала шмат мікрааўтобусаў з невядомымі ў масках. Мясцовыя жыхары паведамляюць, што байцы ламаюць дзверы кватэраў паводле нейкай крымінальнай справы. Таксама гэтак званыя сілавікі ачапілі двор. Мы скіравалі туды нашых карэспандэнтаў, але нешта зняць папросту было немагчыма. Сітуацыю пільнавалі адразу 4 сінія бусы з невядомымі. Дастаць нават тэлефон, каб, прынамсі, штосьці запісаць, таксама было амаль нерэальна. Чаму жыхары каскаду так не падабаюцца лукашэнкаўскім сілавікам? Адказ у наступным відэа. Ад пачатку мірнага змагання супраць злачыннай дыктатуры народныя пратэсты падтрымалі тысячы працоўных з заводаў і прадпрыемстваў. Мы бачылі таксама шмат ахвярных учынкаў простых рабочых. Не заставаліся ў баку нават некаторыя міліцыянты, якія дэманстратыўна сыходзілі з пасадаў. А якія ж цяпер настроі сярод служачых міністэрства па надзвычайных сітуацыях? Ці падтрымліваюць яны народны пратэст? Хто дае загады здымаць нацыянальныя бел-чырвона-белыя сцягі і стужачкі? І ці на ўсё гэта МНСаўцы пагаджаюцца проста так? Пра сённяшнюю сітуацыю і пра парадкі ў структуры МНС на правах ананімнасці нам распавёў адзін са служачых. Скажите, чему вы не хотите показывать свой твар? Потому что, скажем так, руководство наше придерживается политики такой, что инакомыслящих не должно быть. Все грубо пляшут под дудку вышестоящего начальства во главе с президентом, министрами и тому подобное. А у них сейчас политика такая, что не должно быть другого мнения.
Унутры вашей структуры на працы якія цяпер настроі? Ну, скажем так, тот, кто поддерживает курс, данный сейчас взятый министерством, их единицы среди личного состава, тех, кто занимается именно тушением пожаров. А среди офицерского состава тут все зависит, скажем так, от сознательности самого человека и той должности, которую он занимается, и как он за нее держится. Потому что большинство крупных начальников, может быть, и думают по-другому, но потратить всю свою жизнь и забраться так далеко им просто страшно. Им страшно, потому что они не имеют ни другого образования, а наше образование нигде не котируется, вот, МЧСовское. И они просто тупо боятся и делают все то, что нужно делать, приказывает начальство. Вот. А средний состав, ну, он высказывает свое мнение, но в такую открытую конфронтацию не идет. Вот. З боку кіраўніцтва, ці ёсць нейкія пагрозы, ці кажуць вам, што рабіць, што не рабіць, ці маеце права вы удзельнічаць у мирных акциях протесту? Контрактом ко всем идет дополнительное, скажем, такое дополнение к контракту, вот, в котором прописано, что мы не можем участвовать, МЧС типа вне политики, и мы не можем участвовать во всех этих, ну, в любой партии состоять, во всем остальном. Вот. И в то же время само же начальство на провластном митинге, заместители министров, начальники городских управлений, районных отделов, все там были, хотя это фактически прямое нарушение их же контрактов, что они подписывали. Вот. То же самое нас заставляют вступать в БРСМ, вот. И это как бы не политорганизация, но она уступала, скажем так, в поддержку действующего президента на выборах. Ну, плюс наше начальство, да, оно, не скрывая, заявляет, что мы должны ездить снимать флаги. Ни разу не снимал и лично сам не знаю, кто у нас. Вам пошанцевало, вас не отправляли сдымать стяги? Скажем так, у нас было, скажем, такое трение сторон, вот, насчет этого с начальством. И мы на тот момент сказали позицию, что мы не будем ездить. Вот. Они приняли, но на тот момент слишком много действий происходило в самом Минске. И, скажем, в данный момент нас не трогали. Но буквально недели 2 назад вот, началось, собирали начальники всех и объясняли, что вот, надо будет ездить флаги снимать. Кто не согласен, ну, тот будет на карандаш. Ось такое питання, ці шмат супрацоўнікаў было звольнена за адмову здымаць бело-червоно-белые стяги? Ну, я думаю, в Минске наберется 10-2 точно в сумме. Те, которые просто, есть которые обратились к прессе, там, в соцсетях, и они более-менее известны, вот. А есть те, которые тихо просто ушли, вот, и их достаточно. Вот. И, скажем так, настроение такое, что просто ничего... Они все делают, начальство все делает из-под тишка. Оно не расползается по всему гарнизону, по всему Минску. Вот, и это не знают, скажем, такое большинство нашего сообщества. У 2 словах, калі супрацоўнікі МНС унутры структуры на баку народа ці на баку ўладаў, ці адбываецца нейкі раскол? Большинство, я думаю, 90-95% бойцов, вот, они на стороне народа. Вот. Среди, скажем так, офицерского состава здесь все, скажем так, я не офицер, поэтому сложнее говорить. Но могу сказать, что все равно, ну, минимум из того окружения, что я общаюсь, 30% за народ. У цэлым, ці ёсць адчуванне таго, што у апошні час МНСаўцы займаюцца не сваёй справаю. Ну, то бок, здымаюць бело-червоно-белыя сцягі, прыязджаюць вось на гаўбцах, зразаюць стужачкі. У нас по нашему уставу вот,
У нас 12 пунктов наших обязанностей. Ни одна обязанность, даже косвенно, не указывает то, что мы должны снимать флаги. Вот. И флаги эти на растяжках. Сначала должна быть экспертиза управления по архитектуре там какое-то, я точно не знаю, но они должны сначала дать заключение, что эта растяжка аварийна, вот, что ее нужно снять. А скажите, хто дає загади здимати стяги? У нас все просто так не делается. Хотя нет, есть люди, которые выслуживаются, которые снизу свою инициативу, но это в основном небольшие начальники, которые хотят какого-то продвижения по службе. Есть такие везде, во всех структурах есть. Вот. Но в основном все исходит из министерства. Ну, от министерства приходит еще свыше. Вот. Скажем так, тех таких от души волонтеров, которые бы в свободное время, когда они выходные, пошли бы там снимать флаги и тому подобное. Нет, скорее всего, люди в свободное время пойдут легче на улицу. Вот. И лучше эти флаги развесят, чем снимут. Дякую за ваш каментар. Ми розмовляли з супрацоўнікам Міністэрства па надзвычайных сітуацыях Тацяна Уласенко, Белсат. Памятаем, што былі таксама адважныя МНСаўцы, якія адмаўляліся здымаць нацыянальныя сцягі. Аднак ёсць і тыя, хто сцягі здымае, бо нечага там баіцца. А ёсць людзі, у якіх забіраюць жыццё за нацыянальны сцяг, як у Рамана Бандарэнкі, які выйшаў абараніць чырвона-белыя стужкі. І сёння памёр, чарговая смерць, чарговая ахвяра вось гэтага ўсяго злачынства велізарнага, якое робіцца ў нашай краіне. Уже зараз з намі на сувязі праваабаронца Олег Волчак. Олег, вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Олег, ну вось як гэта ўсё назваць, што адбываецца? Гэта ж просто звычайны тэрарызм, звычайныя метады тэрарыстычныя. Ну, это обычное криминальное уголовное дело умышленного убийства человека. Даже по тем кадрам, которые мы видим, что там произошло, нападение произошло на него, били, задерживали, и не экспертиза, а заключение медиков показало, что у него гематома головы. Это говорит о том, что его били по голове. Даже закон о милиции говорит, что если даже применяется физическая сила, то надо наименьшее причинение вреда здоровью. И когда я был еще следователем, работал, мы проводили проверки применения резиновых дубинок сотрудниками милиции, объясняли, что в голову жизненно важные органы нельзя бить. Бить только по рукам, по конечностям, и то с такой силой, чтобы не было переломов. Но в данном случае мы видим, здесь какие-то пытки происходят. И, заметьте, без основания вообще прийти в чужой двор, непонятные люди. Прымаючы ва ўвагу, што неабходна, каб правы чалавека ахоўваліся ўладай закона у мэтах забеспячэння таго, каб чалавек не быў вымушаны прыбягаць у якасці апошняга сродку да паўстання супраць тыраніі і прыгнёту. Гэта словы з прэамбулы ўсеагульнай дэкларацыі правоў чалавека. Спадар Олег, усё ж такі, вось тут нават гэтая дэкларацыя пакідае людзям права на паўстанне супраць тыраніі і прыгнёту. А ці ёсць яшчэ якісь нейкія іншыя метады супрацьдзейнічаць вось гэтаму тэрарызму з боку тых, хто ўзурпуе ўладу? Поймите, мы не можем взять оружие так просто и пойти отстреливать их, потому что прокуратура, Следственный комитет сразу возбудят уголовное дело, как и возбудили уже там, я не знаю сколько, за 100 уголовных дел, и будет, что мы, значит, будем преступниками, а они будут потерпевшим. Здесь все-таки должна была армия все-таки заступиться за народ, учитывая, что правоохранительные органы не защищают, и мы вообще не понимаем, кто в этих правоохранительных органах. Мы же видим, что они без формы, без каких-то познавательных знаков. Вообще, это все ли там сотрудники милиции? Вопрос встает. Конечно, я не знаю, что говорить, но это только если 9 миллионов 500 выйдет на улицу, тогда можно только остановить. Понимаете? Тут вот это насилие. Падаецца таксама, каб людзі ўсё ж такі разумеем, што ёсць вось гэтае пачуццё страху, але памятаем з досведу, калі выходзіць мноства людзей, то міліцыянты часам нават баяцца ўвогуле на вуліцу высунуцца. То бок менавіта вось салідарнасць выратоўвае па сутнасці жыцці і свабоду.
Ну, к сожалению, у нас люди и по-прежнему живут в страхе, каждый думает о себе. И я думаю, что у многих сейчас апатия появилась опять, что вот все думали за месяц, за два изменится ситуация. Но не забыли, что это уже 26 лет формировалась вот эта система безнаказанности. И сколько мы вспомним членов оппозиции, сколько нас нападали, избивали, сколько пропавшие политики, Захаренко, Гончар, Завадский, Красовский. Понимаете, это идет уже на протяжении 25 лет, и так просто это невозможно от этого. Это же не один Лукашенко делает, это целая система с ним работает. 300 тысяч человек, 400, я имею в виду госслужащих всех. Так, и в первую очередь надо, знаете, сказать, это тоже, это последствия, а причина-то наши учителя, школы, которые делали выборы не выборами. Вот, мы про них совсем забыли, про членов участковой комиссии. Пусть они тоже подумают, что они своим решением сделали. Сапраўды, але сістэма гэта таксама ўсё ж такі і жывыя людзі, і ў жывых людзей ёсць родзічы. І, напэўна, варта ўсё ж такі так ці інакш неяк грукацца да іх, каб ўсё ж такі гэтую сітуацыю пераламіць, каб вызваліць Беларусь. Дзякуй вялікі, спадар Олег Воўчык, вядомы беларускі праваабаронца, быў маім гаспадарства госцем. 31гадовы мянчук Роман Бандарэнка, які выйшаў у двор на вуліцы Чарвякова паразмаўляць з невядомымі ў балаклавах, якія прыехалі зрываць чырвона-белыя стужкі, сёння памёр. Жыхара двара пераменаў збілі і даставілі ў РУС, пасля чаго мужчына ўпаў у кому ў шпіталі хуткай дапамогі сталічным. Яму зрабілі цяжкую вельмі аперацыю, аднак лекары змагаліся за ягонае жыццё, аднак яшчэ раніцай гаварылі, што шанец, што ён выжыве, 1 з 1000. А нашым корэспандэнтам атрымалася паразмаўляць са сведкамі здарэння на вуліцы Чарвякова. Приехали люди, около 10 часов было, приехали люди снимать, срезать ленточки. У нас здесь было просто пару ребят, стоящих на площадке детской. Ну, с ними завязался диалог. Всем интересно, с каким помыслом, какой целью вы делаете вот это вот все. Когда эта шайка срезающих ленточки начала обращаться к нашим ребятам, они начали их отпихивать. Вот эти вот, не знаю, как их назвать правильно, нелюди. Вот. Как только начали их отпихивать, толкать их плечом, с двух сторон вот отсюда вот побежали люди в гражданской одежде и начали двух пацанов просто укладывать на плечи. Один человек убежал, второй человек, который Роман, вот здесь вот его уложили, взяли 3 человек за руки-ноги и унесли вот туда вот в бус. Вчера приехали в очередной раз так называемые ябатьки. Их уже было больше. Под прикрытием 4 автобусов тихарей. Автобусы тут, где кто затихарились, вот, спровоцировали конфликт. Полезли в драку к молодому человеку, кроме, который здесь был какое-то время на площадке. Вот. Но начали волтузить. Я так понял, мешались уже тихари, которые схватили его, потащили в бус. Вот. Но остальное уже как бы вся информация идет уже с БСМП. Но отсюда его, насколько вот я знаю, уводили еще, он был в сознании, на своих двоих. То есть все, что с ним произошло, все диагнозы, это все последствия, не знаю, либо ВУЗ, либо РОВД. Короче, где-то оттуда ноги растут. А ўжо зараз у тым самым двары пераменаў, плошчу пераменаў збіраюцца неабыякавыя грамадзяне, жыхары сталіцы. І там працуе наш калега Алесь Сіліч. Алесь, вітаю цябе і распавядзі, калі ласка, што там уласна цяпер адбываецца. Ну, я тут знаходжуся уже гадзіну. Люди пачаліся збірацца, хаця был аб'яўлены збор на 20:00, уже 19:30, тут стаяла каля сотні чалавек. Зараз, я думаю, прыкладна 300 человек. Вся площадь перемен, это площадь каля Сморгаўскага тракту. Сегодня зараз занята людьми, что вельмі дзіўна, что тут находится таксама дзіцячая пляцоўка, вельмі шмат сем'яў с малыми детьми, то бок после того, что тут того жаху, які адбываўся на гэтым месцы учора ўвечары, люди не побоялись и пришли сюда с семьями, кладут кветки, приносят, ставят свечки, выступают, повесили уже 2 чырвона-белых сцягі, залезли на эту знакомитую трансформаторную будку. Тут няма ніякага лідера, просто так люди кучкуюцца по групам и абмяркоўваюць
учорашнія жахлівыя падзеі гавораць пра тое, што это можа здарыцца сёння, заўтра человека могут просто схапіць на улице ни за что, за некі там спробу паспрачацца за штосьці, просто могут забить сёння, не просто закинуть у пастарунак, а просто забить. Вот этот выпадок с Романом Бондаренко сёння ўзрушыў не толькі вось гэтую частку Менска, увесь город. І людзі это абмяркоўваюць тое, што муж сёння спрабуе адмовіцца ад тых людзей, которые скралі Романа, што нібы гэта некія неабыякавыя грамадзяне, хаця ўсе вядома, што гэта міліцыянты, ціхарыні, гэтыя удзельнікі гэтых невядомых груповак, якія сёння ствараюць спартивны беспредел. Але вось я бачу, з'явіўся яшчэ адзін чырвона-белы сцяг, і ўсё больш падыходзяць людзі з сем'ях, гэта вельмі здзіўляе, тому што это вот фактично на этом месте забойства люди приходят с малыми детьми, парочки закаханых людей, и это просто вот такое некое святое место сегодня в Менску. Сапраўды, у пэўным сэнсе святое месца, людзі прыходзяць, бо яны хочуць жыць у вольнай краіне і памятаюць пра сваіх герояў. Сярод герояў Беларусі таксама цяпер Роман Бондаренко, які сёння памёр пасля таго, як яго збілі сілавікі. А спадар Роман усяго толькі выйшаў, каб паразмаўляць з тымі, хто зрываў чырвона-белыя стужкі. Дзякуй вялікі. Алесь Сіліч быў з намі на сувязі з плошчы Пераменаў, куды сотні чалавек у дадзены момант у сталіцы прыходзяць, каб запаліць знічы, ускласці кветкі і таксама вывесіць нашыя нацыянальныя сцягі. А тым часам з іншымі, з чырвона-зялёнымі сцягамі ажно 8 аўтазакаў на кабіне вывозілі сёння людзей з Акрэсціна ў Баранавічы. Дзясяткі сваякоў бачылі гэтую калону, калі яны стаялі ў чарзе, каб перадаць перадачы сваім блізкім або проста даведацца, дзе яны знаходзяцца. З людзьмі каля ізалятару паразмаўлялі нашыя корэспандэнты. Задержали в воскресенье в районе Стеллы, Немиги. Вот. В общем-то, на ваших телеканалах, наверное, было видео задержание. Парень, которому ударили в грудь ногой. Сегодня готовим ему передачу. Передачу моему брату задержали в воскресенье, это 8-го. Узнала вечером, сначала сбросил, около 4 позвонила, сбросил трубку. Потом телефон недоступен, в принципе, такого не бывает никогда. Начала искать, сначала позвонила хозяину съемной квартиры. Потом уже поняла, что задержали, позвонила на работу. Начала обзванивать РУВД, в РУВД информацию не давали. Были какие-то списки от волонтеров, которые были на месте. Звонила в 102, в 102 сказали, информация будет утром. В понедельник, где-то после 12 уже узнала через 102, что в Жодино. Задержали моего сына в воскресенье. Вообще сидел в скверике на лавочке в час дня. Вот. И вчера был суд, дали 15 суток. Свидетель его не узнал, но все равно никого это не интересует, дают сутки и все. И вот сегодня приехали передать передачу, потому что задержали его в воскресенье. И вот видите, что их всех увезли. Задержали в воскресенье в центре города. В парке гулял с друзьями. Потом искали с помощью волонтеров и нашли на следующее, 102 на следующее утро сказали, что он в Жодино. Утром в списках Жодино в понедельник его не было. Нашли в списках ИВС. Во вторник утром в списках ИВС его не было. Нашли в ЦИП. Ну вот сейчас стоим и ждем, будет ли он в ЦИП. Возможно, эта экскурсия продлится дальше.
Чарговая смерць, чарговая ахвяра беззаконня, гвалту і проста такога сапраўднай такой злачыннай дыктатуры спадар Роман Бондаренко, герой Беларусі, вечная яму памяць. Ужо зараз з намі ў студыі Вольга Кавалькова, сябра прэзідыуму Каардынацыйнай рады транзіту ўлады. Вітаю вас. Вітаю. Спадарня Вольга, ну вось бачым, як сябе паводзяць гэтыя людзі у чорным, у балаклавах, не прадстаўляюцца нічога, проста не толькі калечаць, не толькі затрымоўваюць, не толькі катуюць, але забіваюць беларусаў. Ну, конечно, гэта навіна сёння, якая вось зараз мы даведаліся пра смерць Романа. Мы выказваем спачуванні яго сваякам і блізкім людзям і ўсёй краіне, якая сёння страціла мужнага беларуса, які, як вы сказалі правільна, ўжо герой для нашай краіны. І, конечно же, такога у краіне не павінна адбывацца. Гэта проста верх беззаконня, якое чыніць зараз беларуская ўлада. Калі беларускі народ кажа, што мы хочам размаўляць пра вось тыя патрабаванні спынення гвалту, вызвалення палізняволеных, а ўлады у адказ усё больш і больш рэпрэсуюць беларускі народ. І, канешне, тое адчуванне, якое сёння ёсць у беларускага народу, яно незразумелае, яно злосць, якую яны, кожны з беларусаў сёння пасля гэтых гісторый ён адчувае, адчай нейкі. Але мы не павінны даваць гэтым эмоцыям вось намі валодаць, і мы павінны ведаць, што наша краіна, яна іншая. І ў гэтай краіне закон стаіць на першым месцы, да? І мы за гэта змагаемся, такога не павінна адбывацца. Хто гэтыя людзі, чаму яны сабе гэта дазваляюць, чаму ў нашай краіне ніхто не даваў ім гэтых паўнамоцтваў. І няхай адказнасць нясе Міністэрства ўнутраных спраў за гэтых людзей. Яны кажуць, да, яны могуць хадзіць у гэтых балаклавах, да, яны могуць хадзіць без апазнавальных знакаў. Адказвайце за гэтых людзей. Нясіце персанальную адказнасць, міністр. Ён павінен сёння ў адстаўку уйти пасля гэтага выпадку, што здарыўся. Яго людзі забілі мірнага грамадзяніна. І гэта не першая смерць ужо за гэтыя 2 месяцы. І тут таксама пытанне такое, што вось міністр павінен сысці ў адстаўку, што ўсе гэтыя людзі, яны ўсведамляюць, што незаконна цяпер, па сутнасці, утрымоўваць свае пасады, прынамсі той, хто называе сябе кіраўніком краіны, ягоны тэрмін даўно скончыўся, ён быў нелегітымны, а ён па вертыкалі прызначае вось у гэтых усіх людзей, і яны ему проста верна служаць і не хочуць ніякіх рабіць крокаў, яны робяць усё для таго, каб любым коштам, як бачым, утрымаць уладу. Так, і яны жывуць у паралельнай рэальнасці. Няўжо гэтыя людзі думаюць, што вось гвалтам, рэпрэсіямі, тым, што яны хочуць паставіць народ на калені, яны даб'юцца любові, павагі, ці неяк зменіцца сітуацыю ў Беларусі ў іх бок? Дык гэта ілюзія. Здыміце ружовыя акуляры, здыміце, пакайцеся і нясіце адказнасць за тое, што вы робіце. Вось гэтага чакае сёння беларускі народ. І ніхто гэта не прасціць. Вось тое, што адбываецца. Не будзе гэта. Калі яны думаюць, якое іх адчуванне ў гэтым працэсе. Вось вы таксама ўзгадалі пра тое, што не варта адчайвацца, і сапраўды 96 дзён народнага супраціву і ўжо вялікая цана заплачаная за свабоду Беларусі. Мы не маем права, грамадзяне Беларусі, ніякім чынам адступіць назад. Аднак вось пытанне, якія многія задаюць, як усё ж такі паўплываць на гэту сітуацыю. Мы ўсе хочам мірнага вырашэння гэтай сітуацыі, гэта нармальна. Але ўсё ж такі, якія рычагі ўплыву вось у прыватнасці, можа, Каардынацыйная рада магла б прапанаваць цяпер беларусам? Канешне, тут пытанне і тыя інструменты, якія сёння ёсць у нас, і мы выкарыстоўваем уже не першы месяц, гэта не толькі мірныя акцыі пратэсту, але інструменты ціску на ўладу, гэта і міжнародны ціск, які аказваецца сёння на сістэму, і ціск з боку грамадзянаў, і гэта і эканамічны ціск унутры краіны, калі людзі адмаўляюцца ад плацяжоў, яны самі прымаюць для сябе такое рашэнне не фінансаваць далей сістэму. Сюды ж адносяцца і забастоўкі, і любыя іншыя меры, якія людзі прымяняюць для таго, каб перастаць фінансаваць сістэму, якая сёння катуе беларускі народ і не выконвае свае абавязкі. Канешне, гэта і інструмент грамадзянскага ціску, гэта працяг зваротаў у те дзяржаўныя інстанцыі, каб ціснуць на іх, і аказваць ціск. І вы бачыце, што сёння ні міністэрствы, ні адміністрацыі, ні выканкамы не працуюць у штатным рэжыме. Яны вымушаны ў нейкім на стоп паставіць сваю працу, не пісаць планы, не выконваць ніякія стратэгіі, яны чакаюць, што адбудзецца. А ўжо адбылася перамога. Людзі перамаглі
гэтую сістэму і супраціўляцца ўжо нема далей. Тыя людзі, які працуюць унутры сістэмы, яны павінны гэта зразумець, спыніць гэты гвалт і вывести нашу краіну ў прававое поле, з якога яна выйшла ўжо за гэтыя паўгады просто уже далей няма. Мне падаецца, ўжо нейкага прыдзелу да якога яна можа дайсці. І, конечно ж, гэта эканамічны ціск, які будуць аказваць на краіну з міжнароднай арены, гэта і санкцыі ў дачыненні да Беларусі. І тут толькі справа часу, калі вось гэтыя інструменты націснуць на Лукашэнку такім чынам, што ён зразумее, што яго проста няма грошаў далей фінансаваць гэтую сістэму. А адзінае, на чым ён сёння трымаецца, гэта сілавы блок. Але сілавы блок, вы бачыце яго вынікі працы, які мы бачым ужо не першае забойства з боку супрацоўнікаў мірных грамадзянаў. Колькі мы будзем гэта трываць ужо? Спыніцеся. Спыніцеся. Спадарня Вольга, вы юрыст паводле адукацыі, вы таксама, ведаю, што скончылі акадэмію МУС, вышэйшую навучальную установу, і вось ёсць жа цэлая і следчыя ў Беларусі ёсць, і міліцыянты, якія таксама закончылі вышэйшую навучальную установы. Але дагэтуль не ўзбуджана аніводнай крымінальнай справы па забойствах. Зараз таксама мы бачым, што адбываецца, забіваюць чалавека проста за тое, што ён выйшаў у двор, і упэўнены, што вось гэтыя ўсе следчыя таксама будуць зараз сядзець ціха, нічога не рабіць. Катавалі людзей у нядзелю ў савецкім РУС. Вось я з вялікімі цяжкасцямі датэлефанаваўся да аддзелу следчага камітэту. Сотні тысячаў беларусаў убачылі, што там адбывалася, а следчы ў раёне робяць выгляд, што ён упершыню пра гэта чуе. Вось як, ці ўвогуле ёсць яшчэ нейкі шанец да гэтых людзей дагрукацца, ці перамены проста адбудуцца без іх? Перамены адбудуцца і без іх, і ёсць шанец дагрукацца да нейкай колькасці тых людзей, якая ёсць унутры сістэмы. І вы бачылі апошнія навіны пра тое, што хочуць нейкім чынам расфармаваць і перафарматаваць следчы камітэт. Гэта за тых працэсаў, які ўсё ж такі ідуць унутры сістэмы, бо, канешне, калі ты бачыш вось тое, што адбываецца, то, напэўна, у кагосьці ўсё ж такі ёсць там разуменне, што трэба нешта рабіць. Але тут пытанне ў тым, што зразумела, што ім даны гарантыі, але гаранты даны нейкім чалавекам, які не мае сёння першай улады, а па-другое, гэта чалавек, які сваіх садзіць. Калі мы паглядзім, колькі супрацоўнікаў, суддзяў, пракурораў, следчых і ўвогуле людзей з сістэмы сядзіць у турмах, мы пабачым, што нейкія ўсныя загады, яны ніяк не працуюць. Таму тут пытанне да тых людзей, якія гэтыя ўсныя загады выконваюць, вы будзеце там. І не ў залежнасці ад таго, хто будзе пры ўладзе. Бо закон, ён і пры гэтай уладзе, і пры той аднолькавы. Адзінае, што сёння ёсць карт-бланш ад Александра Лукашэнкі, вам нічога за гэта не будзе. Але будзе, сябры. Будзе. Трэба таксама нагадаць для тых людзей, што Лукашенко мае 66 гадоў, і як кожны чалавек увогуле ён не вечны. Як могуць следчыя, якія там тыя самыя амапаўцы, якім па 25 гадоў, па 30-35 гадоў, што яны ўвогуле сабе думаюць? Ведаеце, што на месцы сваякоў гэтага забітага можа быць кожны следчы, які сядзіць сёння у камітэце. Можа быць кожны супрацоўнік міліцыі. І вы хочаце для сваіх сваякоў блізкіх вось такога? Мне падаецца, што гэта проста пытанне нейкіх маральнага выбару чалавека. І тут павінен для сябе сёння кожны зрабіць. Такога не павінна адбывацца ў краіне. Таксама трэба нагадаць, што вось светлай памяці спадар Роман Бандарэнка, ён калі служыў у войску, ён служыў вось у гэтай частцы 32-14, у частцы спецназу унутраных войскаў. Гэта яшчэ на рэмарка наконт таго, што вось там гэта сістэма, і а што я магу зрабіць, і так далей. Усё залежыць ад кожнага канкрэтнага чалавека. Кожны канкрэтны чалавек дарослы заўсёды самастойна прымае рашэнне і сам фармуе свае погляды. Заставацца чалавекам ці проста быць вось такім, па сутнасці, злачынцам, бо выконваць гэтыя злачынныя загады. Канешне, яны выконваюць гэтыя загады, яны на іх ідуць. Некаторыя з іх думаюць, напэўна, што яны такім чынам падтрымліваюць Александра Лукашэнка асабіста, але паслухайце, вас наймаў беларускі народ на працу. Вы давалі прысягу, і тое фінансаванне, якое вы атрымоўваеце кожны месяц на свае рахункі банкаўскія, вас фінансуюць сёння кожны грамадзянін, і Раман вас фінансаваў, а вы яго забілі. Дык што гэта такое, калі мы працягваем фінансаваць тых людзей, якія нас забіваюць? Павінен спыніцца гэта фінансаванне.
Таксама важны момант, як мы гэта заўважаем зрэшты на акцыях, калі людзей збіраецца шмат у сталіцы, напрыклад, па 200 тысячаў маршы, то вось у гэты момант, калі людзей багата, міліцыянты і людзі ў форме, ды нават без формы, яны баяцца падысці, яны баяцца разагнаць. Але як толькі вось людзі пачынаюць разыходзіцца, то пачынаюцца вось гэтыя такія карныя аперацыі. Тут таксама, можа, і для следчых варта нагадаць, што вось ствараецца, вось, напрыклад, гэты прафсаюз байпол, так? І ўсё ж такі, калі яны будуць разам салідарныя, то яны маюць шанец выступіць нават цяпер, пасля 3 месяцаў. Салідарнасць магчымая ва ўсіх супольнасцях. І тут таксама. Я ўпэўнена ў тым, што ёсць людзі, якія могуць эту салідарнасць праявіць адзін з адным, і мы бачым ужо прыклады, што людзі адмаўляюцца, пішуць рапорты, звальняюцца са сваёй працы, адмаўляюцца выконваць гэтыя загады. Але як паўплываць на ўсю сістэму і дагрукацца да гэтых людзей, што вы можаце быць на месцы гэтых людзей, нельга так рабіць. Трэба спыняць гэта. Закон, гэта асноўнае, што павінна быць у краіне. І адказнасць павінен несці кожны аднолькава, незалежна ад таго, прэзідэнты, працоўны, ці следчы, ці хтосьці іншы. Вось на гэтым базуецца, грунтуецца краіна. Калі такі прававы дэфолт у краіне існуе, то гэта доўга не можа працягвацца. Бо гэта разбурэнне краіны з усіх бакоў. І колькі часу яно так пратрымаецца? Я не даю тут шмат, вам шчыра скажу. Бо нейкі парог нашага трывання, ён ёсць. І мне падаецца, што ўжо вось гэтая чырвоная мяжа, пра якую заўжды кажа Александр Лукашенко ў дачыненні да нас, яна з іх боку ўжо даўно перайдзена. І беларускі народ уже не будзе гэта трываць. Людзі ўжо будуць самаабараняцца ад вось гэтых людзей. Хто вы? Вы не прадстаўляецеся, вы ходзіце ў масках. Таксама вось сёння тое, што мы гаварылі з праваабаронцам Олегам Воўчыкам, абмяркоўвалі, што незаконнае гэтае затрыманне, ўсё гэта незаконнае. Памятаем, што ва ўсеагульнай дэкларацыі правоў чалавека у прэамбуле ёсць такія словы, што менавіта ўлады павінны ахоўваць правы чалавека, каб у людзей проста не заставалася іншага выйсця, акрамя як, па сутнасці, паўстання супраць тыраніі і прыгнёту. То бок, але зараз тое, што мы бачым, гэта улады вядуць да гэтага. Мы ўсе хочам, каб усё было мірна, аднак пытанне, ці ўвогуле застаюцца яшчэ нейкія рычагі ўздзеяння на гэтых карнікаў? Слухайте, рычагі ўздзеяння будуць з боку беларускага народу. Пабачыце, і ніхто, мірныя людзі, які выходзяць на дэманстрацыі, не хочуць ніякага супраціву. Яны выходзяць, кожны раз сведчаць пра свае патрабаванні. Яны прыніжаныя вынікам выбараў, яны прыніжаныя беззаконнем, якое адбываецца ў краіне. Яны патрабуюць вось гэтай справядлівасці і законнасці. Всё. Што тут незразумелага, сябры мае дарагія? І беларускі народ будзе патрабаваць гэтага далей, тымі метадамі, якімі дасяжныя, пры тым, што мы і на мірных пратэстах, і ва ўсіх іншых сваіх дзеяннях мы кіруемся Канстытуцыяй, у адрозненні ад тых людзей, якія нас збіваюць і забіваюць. Яны ўвогуле кіруюцца, мне незразумела, якія ў іх дакументы, якімі кіруюцца. Мне падаецца, нейкія устныя проста загады аднаго ці 2 чалавек. Але гэта вам ніяк не гарантуе бяспеку, я вам скажу. Ніяк. Спадарня Вольга, вось таксама памятаем пра Рамана Бандарэнку, які сёння памёр. І ў гэты момант у сталіцы збіраюцца сотні чалавек на плошчу пераменаў, каб ускласці кветкі, запаліць знічы. Працуе там таксама наш калега Алесь Сіліч. Ужо зараз паспрабуем перадаць яму слова. Алесь, вітаю яшчэ раз. Ты ў эфіры, распавядзі, калі ласка, што цяпер адбываецца на плошчы пераменаў? Спрабуем яшчэ наладзіць сувязь, паспрабуем ўсё ж такі, можа, пазней. Спадарня Вольга, вось сёння Святлана Ціханаўская ў сваім тэлеграм-канале заявіла ў сувязі ў тым ліку з тым, што па сутнасці ўлады скралі грошы, якія прыйшлі на дапамогу ахвярам катаванняў, тым, каму давалі сотні, штрафы і гэтак далей ад ініцыятывы Buy Help, што людзям варта засцерагчы сябе ад такіх крадзяжаў і трэба здымаць ж такі грошы з усіх рахункаў, трэба нават закрываць рахункі ў Беларусбанку, Белаграпрамбанку. Святлана Ціханаўская зазначыла, што гэтыя банкі наўпрост забяспечваюць рэжым. Вось, можа, сапраўды, калі беларусаў забіваюць, калі іх не проста калечаць ці катуюць, але іх забіваюць, можа, ўжо не варта там думаць пра тое, што будзе там з эканомікай і гэтак далей. Гэта ўсё такі другаснае пытанне. І варта сапраўды усім так сканцэнтравацца, грамадзянам перажыць гэта, але ўсё ж такі дабіцца
хочацца свабоды ў сваёй краіне. Слухайте, мне падаецца, сёння грамадзяне, які выступаюць за змены ў краіне, за новую Беларусь, яны перасталі глобальна думаць пра тое, як захаваць эканоміку Беларусі. Бо сёння любой эканамічны ціск з боку кожнага грамадзяніна, ён дадае нейкі штуршок да развалу гэтай сістэмы. І, канешне, тое, што адбылося з блакаваннем рахункаў, зняццём грошаў, гэта яшчэ адно беззаконне з боку ўладаў. Нічога законнага ў гэтых дзеяннях няма. Гэта яшчэ адно такое здзек над законам, да? Бо прыватная ўласнасць зноў у нас не абараняецца ніякім законам. То бок у цябе могуць прыйсці забраць усё, што хочуць, прыйсці з обшукам забраць, залезть у твою кішэню, залезть у твой рахунак. То бок у іх развязаны рукі, яны робяць зараз усё, што заўгодна. Это пра вось той прававы дэфолт, про які мы казалі, таксама і звязаны з дзеяннямі праваахоўных органаў. Тут тое ж самае. І, канешне, тут кожны грамадзянін павінен для сябе прыняць рашэнне, ці будзе ён далей працягваць фінансаваць пра тыя інструменты, якія ў яго ёсць, гэтую сістэму. А гэта, канешне же, любыя нашы банкаўскія рахункі, усё, што ў нас ёсць. Мы фактычна фінансуем сістэму. Таму калі сістэма не разумее, што мы хочам размаўляць, а не вайны, то, напэўна, нам трэба прымяняць усе інструменты, якія ў нас ёсць, у тым ліку і тыя, якія вы агучылі, для таго, каб перастаць фінансаваць сістэму. Спрабуем таксама ўсё яшчэ звязацца з нашым корэспандэнтам, які працуе на плошчы Пераменаў. Алесь, вітаю цябе. Ці чуваць студыю ў Менску? Бачым, што ўсё ж такі не ўдаецца пакуль наладзіць адпаведную сувязь з плошчай Пераменаў. Спадарня Вольга, вось таксама наконт гэтых рычагоў уздзеяння, тое, што гаварылі. І гэты прававы дэфолт, людзей забіваюць, людзей вось так цягаюць у гэтыя бусы. Сёння не толькі там на вуліцах затрымоўваюць, увогуле вось уварваліся ў каскад. Прыехала там з дзясятак бусаў з гэтак званымі сілавікамі, ўсё акружылі і правялі нейкую спецаперацыю па здыманні сцягоў, і дзеля гэтага, не прадставіўшыся, проста павыломвалі дзверы ў кватэры. Гэта ўвогуле тое, што ў такіх маштабах увогуле у чалавека ўвогуле няма ўжо цяпер ніякага права на прыватнасць у Беларусі. Гэта па-першае. Па-другое, у беларусаў ўжо няма разумення, што такое закон. Калі нас усіх вучылі, да, што ёсць закон, ёсць нейкае прававое поле, але зараз гэтага нічога не існуе. І разгублены беларус думае, так а што? Яны прыходзяць да мяне санстанцыя, ці хтосьці ў бізнес, ці хтосьці ў мою кватэру. Што гэта? Чым яны кіруюцца? Чым кіруюцца суддзі, якія прымаюць гэтае рашэнне? Нічым яны не кіруюцца. Яны кіруюцца загадамі зверху. Так у такой краіне уже яны самі даюць людзям неправавыя механізмы, да? То есть яны самі не ў прававым полі, і яны вымушаюць людзей таксама дзейнічаць нейкімі іншымі метадамі. І, канешне, у нас таксама у сябра Коордынацыйнай рады, у Аланы Гебрамар'ям сёння таксама быў обшук, і яны кажуць заўжды, што да, мы там канстытуцыйная рэформа, нейкі дыялог. Праз што? Праз тое, каб паставіць на калені, праз тое, каб згвалціць, даць сотні, пасадзіць у турму. Вось гэта яны бачаць як дыялог. Гэта не дыялог, гэта метады гвалту, якія яны працягваюць да тых людзей актыўных, які выказалі сваю грамадзянскую пазіцыю. Бо віна гэтых людзей толькі тым, што яны не падтрымліваюць Александра Лукашэнку. Яны не згодны з яго палітыкай. Больш ніякай віны ў гэтых людзей няма ў гэтай краіне. Таму мы павінны прымаць адзін аднога ці ваяваць. Мы ўсё ж такі гэты 3 месяцы спрабуем сказаць, што мы гатовы прымаць адзін аднога, бо мы хочам жыць у адной краіне, і мы адзін народ. Але ўсё ж такі злачынцы павінны быць пакараныя. Не, я не пра злачынцаў, а пра то, што нас дзеляць на тых, хто прадстаўляе адзін бок ці другі. Злачынцы, мы зараз я не кажу пра тое, што не павінны быць пакараны. Пакаранне павінны панесці ўсе, хто здзейсніў злачынства. Але мы, конечно ж, таксама не бандыты. Мы не будзем забіваць на вуліцах людзей, ці не будзем прымяняць да іх нейкі гвалт. Ёсць сістэма, якая будзе правая працаваць, і ўсе людзі, якія парушылі законы, яны будуць сядзець у турме. Яны будуць несці адказнасць згодна крымінальнаму кодексу. І гэтых людзей, як мы бачым, досыць шмат тых, хто вось прыязджае. Таму тут пытанне ў тым, як яны дазваляюць сабе гэта. Хто вы? Людзі? Вы людзі?
сапраўды так цывілізавана, мірна паводзяцца, даюць прыклад усяму свету, як можна адстойваць свае правы, нягледзячы вось на такое беззаконне з іншага боку. Часам вось вы кажаце, спадарня Вольга, што з таго боку спрабуюць нас раздзяліць наш народ, аднак вось сур'ёзна ёсць такое ўражанне, што гэта як быццам бы сапраўды як быццам мы два розныя народы з рознай ментальнасцю. З аднаго боку людзі, якія хочуць, щоб было законна, спакойна і мірна, а з другого боку людзі, якія проста забіваюць на вуліцах, якім закон не пісаны, для якіх слова закон не існуе. Слухайте, ну іх так мала. Гэта непрапорцыйна. Нельга параўнаць тое, што вы зараз кажаце. Бо людзей, якія мірна хочуць жыць, 97%. Ну, то есть нема, запытайце у чалавека, у кожнага ці хоча, ці падтрымлівае ён гэты гвалт. Да ніхто не пацвердзіць, што ён падтрымлівае. Хто гэтыя людзі? Хто гэтыя ў балаклавах? Іх трэба ў автазакі. Вось адзіны адказ на гэтае пытанне. І тут не пытанне, што мы на кагосьці там ціснем. Такога не павінна быць. Гэта нейкі сюр. Я шчыра скажу, калі бачыш гэта кожную нядзелю, бачыш вось гэтыя відэа ці фотаздымкі з Менску. Гэтыя людзі павінны сядзець у турме. Гэта адзінае, чаго патрабуе беларускі народ сёння. Гэта патрабуе большасць. І да гэтай большасці трэба прыслухоўваць. Так працуюць ва ўсім свеце. Большасць вырашае, у якім накірунку рухацца краіне. Так вось гэтая большасць для себя прыняла рашэнне. І ў гэтым рашэнні Александр Лукашенко не з'яўляецца прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь. Ён не мае права даваць загады. Таму важна, каб ўсё ж такі людзі, якіх яшчэ ёсць нейкае сумленне, гэтыя загады сабатавалі, каб не выконвалі злачынныя загады спадарства. Нагадаю, што сёння ўначы так званыя сілавікі затрымалі ды моцна збілі Мінчука Рамана Бандарэнку, жыхара кварталу на вуліцы Чарвякова, вядомага ва ўсёй краіне як плошча пераменаў. У цяжкім стане непрытомнага мужчыну прывезлі ў шпіталь хуткай дапамогі, дзе ён упаў у кому. Там яму зрабілі трапанацыю чэрапа, выратаваць жыццё пацярпелага, аднак не ўдалося. Больш падрабязна пра гэтую справу, пра смерць нашага суайчынніка, героя Беларусі, распавядзе мой калега Ігор Станкевіч. Снимайте! На плошчы пераменаў у Менску невядомыя ў балаклавах збіваюць Рамана Бандарэнку. Ён выказаўся супраць зразання бела-чырвона-белых стужак. Узник конфликт. Вчера приехали в очередной раз так называемые ябатьки. Их уже было больше. Под прикрытием 4 автобусов тихарей. Автобусы тут где кто затихарились. Вот. Спровоцировали конфликт. Полезли в драку молодому человеку, кроме, который здесь был какое-то время на площадке. Вот. Но начали волтузить, я так понял, мешались уже тихари. С двух сторон вот отсюда вот побежали люди в гражданской одежде и начали двух пацанов просто укладывать на плечи. Один человек убежал, второй человек, который Роман, вот здесь вот его уложили, взяли 3 человек за руки-ноги и унесли вот туда вот в бус. У пачатку першай гадзіны непрытомнага мужчыну прывезлі з управлення ўнутраных спраў цэнтральнага раёну ў шпіталь хуткай дапамогі. У карцы агляду зазначана: цяжкая закрытая чэрапна-мазгавая траўма, вострая субдуральная гематома на галаве, кровазліццё ў мозг, траўмы мягкіх тканак. Стан цяжкі. У аперацыйную Роман трапіў у коме. Мы информацию сообщаем тут только близким родственникам. Мать в палате находится. Жена должна приехать вроде по имеющейся у меня информации. Сейчас будет большой консилиум. Матери будет доложена ситуация. Связывайтесь с ней, получайте информацию о состоянии у матери или у близких родственников. Мы не можем сообщать посторонним медицинскую информацию. Прэс-служба МУЗ Беларусі ў тэлеграм-канале сцвярджае, што гэта быў дваравы канфлікт і канфрантацыя поглядаў. Маўляў, адныя вывешваюць, малююць і наклейваюць несанкцыянаваную сімволіку, а іншыя ж неабыякавыя грамадзяне спрабуюць аднавіць парадак і не дапускаць парушэнняў правілаў добраўпарадкавання. А з наступствамі гэтых канфліктаў разбіраецца МУЗ. Аднак суседзі не сумняюцца. Раман Бандарэнка пацярпеў менавіта ад сілавікоў. Я уже тут такого навиделась, ну вот честно. Степана хватали, несли вот так же вот на руках. Только люди, правда, были в форме. Да. Ребят, мусор выносили, их занесли, завезли в РОВД, правда, отпустили. Сколько можно? Отсюда его, насколько я знаю, уводили еще, он был в сознании, на своих 2. То есть все, что с ним произошло, все диагнозы, это все последствия
не знаю, либо ВУЗ, либо РОВД. Праваабаронцы сумняюцца, што міліцыя распачне крымінальную справу і знойдзе злачынцаў. Крымінальная справа, можа быць, і будзе ўзбуджана, хаця я сумняюся таксама, што на этапе праверкі это все скончыцца. Але яна, хутчэй за ўсё, будзе прыпыненая за неустанаўленнем асобы. Я паўтаруся, што я думаю, што не будзе знойдзены тыя, хто гэта зрабіў. Раману Бандарэнку быў 31 год. Ён закончыў акадэмію мастацтваў, служыў ва ўнутраных войсках. Апошнім часам працаваў дырэктарам адной з сеткавых крамаў. Апошняе, што ён паспеў напісаць у дваровым чаце, я выходжу. Ігор Станкевич, Белсат. Смерць Рамана Бандарэнкі пацвердзілі і нашыя крыніцы, у тым ліку шпіталі, ды таксама сваякі спадара Рамана. А жыхары плошчы Пераменаў у гэтыя хвіліны выйшлі на вуліцу на знак смутку ды салідарнасці. Наш тэлеканал выказвае спачуванні родным і блізкім святой памяці Рамана Бандарэнкі. І таксама, шаноўнае спадарства, дарагія землякі, Раман Бандарэнка – гэта сапраўдны герой Беларусі, які, па сутнасці, у якога забралі жыццё за нацыянальны сцяг, за бел-чырвона-белы сцяг, бо яго забралі ў бусік невядомае, калі ён прыйшоў, каб абараніць вось гэтыя бел-чырвона-белыя стужкі, якія вісяць у двары, наш сцяг, сцяг свабоды. І калі ён проста прыйшоў вось да гэтых людзей у балаклавах і запытаўся, што вы тут робіце, навошта, спрабаваў высветліць вельмі цывілізавана, культурна іхную пазіцыю, яны на яго проста накінуліся, запіхалі ў бус, прывезлі ў цэнтральны РУУС, а адтуль завезлі ў шпіталь хуткай дапамогі, дзе ён упаў у кому, потым яму зрабілі вось аперацыю на чэрапе. Аднак уратаваць жыццё лекарам не ўдалося. Пытанне таксама зноў-такі, яшчэ раз хацеў бы звярнуцца, пытанне да следчых, у тым ліку з раённага аддзелу следчага камітэту цэнтральнага раёну сталіцы. Спадарства, вы ж усе праходзілі туды адбор, вы маеце вось гэтую юрыдычную адукацыю. Вы, напэўна, кожны чалавек, калі ён выбірае нейкую прафесію, ён марыць кімсьці быць, штосьці рабіць, быць карысным, рэалізавацца, дасягнуць нейкіх вышыняў. Спадарства, а што вось вы цяпер робіце? Ці вы будзеце ўзбуджаць крымінальную справу, ці будзеце вось так баязліва перад адным чалавекам старым, які не мае права на пасаду і вось упіўся ў гэтую ўладу проста як наркотык? І што, дзеля гэтага вы вучыліся ўсе гэтыя гады? Дзеля гэтага, каб баяцца ўсё жыццё? Вы ж таксама, вялікая частка з вас маладыя людзі, падумайце, як вам з такім камянём на сэрцы, камянём на сумленні жыць? Зараз ўсё ж такі настаў той час, калі кожны беларус робіць вось гэты выбар сумлення. Нагадаю таксама, што вось у студыі са мной знаходзіцца спадарня Вольга Кавалькова, сябра прэзідыуму каардынацыйнай рады. І сапраўды, вось нягледзячы на гэтыя трагічныя навіны, бачым, што штодня, нягледзячы на запалохванні, на страх, можа, адсутнасць недзе нават салідарнасці, ўсё новыя і новыя людзі выказваюць сваю пазіцыю. Гэта рабочыя, напрыклад, сёння ўжо гаварылі ў эфіры 4 супрацоўнікі Беларуськалію ў Салігорску заявілі аб сваім страйку. Таксама вось сёння была гераіня нашага эфіру і сюжэту, настаўніца з маленькага аграгарадка Добрая ў горадскім раёне, дзе 500 чалавек жыве, аднак яна не пабаялася, яна выйшла, сказала, я страйкую супраць вось гэтага гвалту. То бок час сапраўды прачнуцца не толькі вось героям Беларусі, але таксама час прачнуцца, каб кожны чалавек усвядоміў, што кожны можа стаць сёння героем, проста адважыўшыся вось на такія ўчынкі. Ну, працэс ідзе. І я вам скажу шчыра, што тое, што адбылося за гэтыя 3 месяцы, тыя ахвяры, якая панесла наша краіна, не даюць нам права не перамагчы. Мы проста абавязаны здабыць гэтую перамогу і даказаць і ўсёй нашай краіне, і самім сабе, чаго мы варты. А мы варты іншага жыцця ў сваёй краіне. Не таго, што зараз адбываецца. Бо мы ўладары на сваёй зямлі. Мы не маем права гэта цярпець. Бо ўладу фармуе беларускі народ. Ён яе фінансуе. Мы павінны быць палітычна актыўнымі. Мы не павінны сядзець і чакаць, што хтосьці за нас будзе прымаць рашэнні, хтосьці за нас будзе прымаць законы, хтосьці далей будзе пісаць за нас наша жыццё.
у гэтым годзе ўсе гэтыя працэсы, якія адбываліся 26 гадоў, не спыніліся. У іншым накірунку зараз развіваецца наша краіна. Гэтыя працэсы немагчыма спыніць. Калі Александр Лукашенко ці хтосьці вакол яго яшчэ гэтага не разумее, то ў яго зараз ёсць час якраз пра гэта падумаць, калі яны умеюць гэта рабіць. Бо гэты 3 месяцы кожны беларускі грамадзянін даказвае, што ён не здасца. Людзі выходзяць, пратэстуюць, далучаюцца да забастовак, закрываюць свой бізнес, з'язджаюць з краіны. Гэты працэс неабрацім. І далей будзе адбывацца тое ж самае. І такія крокі, і такія дзеянні далей, якія адбываюцца зараз, забойствы, гвалт, рэпрэсіі, яны толькі ўзмацняюць людзей у тым, што злятых, што мы павінны дамагчыся перамогі. Нема працэсу назад, ёсць толькі працэс наперад, і мы туды ідзем. Таксама памятаем, вось ёсць гэтыя таксама гістарычныя паралелі і з 37 годам, як, напрыклад, варанкі чорныя ездзілі, выдзёргівалі людзей з кватэраў, зараз кажуць, вось гэта сінія бусы ездзяць. Ёсць таксама паралелі часта з акупацыйнай адміністрацыяй, як яны ставіліся да насельніцтва Беларусі. І тое, што я таксама вось абмяркоўваў з гісторыкам Ігорам Мельнікавым, тое, што ўражвае, напрыклад, у 37 годзе, калі былі курапаты, туды звозілі людзей, іх расстрэльвалі тысячамі, іх проста клалі ў ямы, і вось з-за таго, што не было супраціву, столькі людзей загінула. Тое самае было, напрыклад, у канцлагерах, калі дзясяткі ахоўнікаў, эсэсаўцаў маглі пакласці ў магілу у печы дзесяткі тысячаў чалавек, таму што у людзей была скаваная вось гэтая воля, і яны баяліся паўстаць, баяліся нейкі аказаць супраціў. То бок, падаецца, таксама варта усведамляць, што калі людзі здадуцца, калі людзі будуць баяцца ўсяго, то будзе проста толькі горш. Не будзе, як было раней. Будзе проста горш. Будзе Беларусь без будучыні і будзе увогуле вось тое, што там казалі, перабольшванне, не перабольшванне пра паўночную Карэю ў Еўропе, але, здаецца, ўжо нічога нельга выключаць. Калі параўноўваць падзеі 37-га і сённяшні дзён, канешне, яны маюць узаемасувязь, бо пакаянне ў тых падзеях не адбылося ў Беларусі. Не было усведамлення, што гэты працэс, што нельга так са сваімі грамадзянамі рабіць. Улада не зразумела гэтага і працягвае ў тым жа накірунку рухацца далей, забіваць сваіх грамадзян сваёй краіны, і гэта вайна са сваім народам. Гэта не дыялог, гэта вайна, забойствы і катаванні. Яны павінны спыніцца. І, канешне, тут, калі мы кажам пра то, што ўжо 3 месяцы мірнага пратэсту і выказвання сваёй пазіцыі жыхарамі вось за апошнія там паўгады, калі гэтыя працэсы пачаліся, то калі яны думаюць, што гэта магчыма спыніць, то яны проста памыляюцца ў гэтым сваім кроку. І яны павінны спыніцца, і мы павінны разам думаць, як будзе далей развівацца наша краіна, у якім накірунку, бо ім месца на тым жа месцы няма ў гэтай краіне. Людзі не будуць іх рашэнні выконваць, прымаць законы, якія яны прымаюць без нас. Это працэс, паралельныя працэсы, якія адбываюцца па ўсёй краіне зараз. Людзі аб'ядноўваюцца, людзі салідарныя ў сваіх дварах, у сваіх супольнасцях, на працы, паўсюль. І толькі няма месца ў гэтай салідарнасці уладам. І калі яны гэта не зразумее, не далучыцца да гэтай салідарнасці беларускага народа вакол патрабавання законнасці і справядлівасці, тады, напэўна, працэсы будуць не ў яе бок развівацца. Таму тут ужо ўсё відавочна. Вы правільна ўсё сказалі. Тут сапраўды, трэба таксама разумець, што, як і вы кажаце, іх меншасць. Гэта людзі, якія атрымаюць сітуацыю толькі дзякуючы гвалту, толькі дзякуючы вось гэтай узброенасці сваёй, гэтай зброі, якой яны размахіваюць, і без пакаранасці. Але пытанне, колькі яшчэ можа так цягнуцца, што мільёны людзей у 21 стагоддзі знаходзяцца ў закладніках, можа быць, у нейкай групоўкі, якая налічвае тысячы чалавек, якія маюць проста зброю і маюць нахабнасць дзейнічаць, не гледзячы ні на што. Ужо ніколькі не можа цягнуцца. Бо тое, што зараз адбываецца, гэта вынік таго палітычнага крызісу, у якім апынулася наша краіна за 26 гадоў. І ўжо ў нас няма часу больш. Крызіс гэта ўжо ўсё, вось мяжа крызісу. Ці мы спрабуем яго вырашыць, а вырашэнне гэтага крызісу гэта улада належыць беларусам. Мы павінны кіраваць сваёй краінай на мясцовым узроўні, у якасці мэраў гарадоў, у якасці дэпутатаў парламенту. Вось механізм
пераадоленне палітычнага крызісу. Не тая фікцыя, якая зараз адбываецца, што ўсіх нам назначылі, па ўсіх пасадах пасадзілі, і мы быццам бы выконваем рашэнне тых людзей, якіх мы не абіраем, які нас не прадстаўляюць. Ну так не будзе ўжо далей. Наладзілі мы ўсё ж такі сувязь з плошчай пераменаў, дзе працуе наш калега Алесь Сіліч. Алесь, вітаю цябе. Ну і адразу табе слова, што цяпер там адбываецца на плошчу пераменаў. Ну вось менавіта ў гэтую секунду вся плошча скандуе словы трыбунал. Я хочу сказаць, што з моманту апошняга злучэння тут прайшло ўжо не менш за 1000, можа быць, уже некалькі тысячаў чалавек. Людзі весь час ідуць, приезжают с іншых районов, все идут кветками, нек прорываются туды, до гэтай трансформаторной будки, складывают кветки, начинают сигналить улицы клаксонами, прилегаючи ось Морхівський тракт, Червякова вулиця. Люди выставляются, я бачу у дворах, на балконах снова червоно-белые стяги. И ось такий поток людей, некоторые уже сходят, склавши кветки, едут по своих справах. Хтось приезжая и ось зараз скандують «Вечная память героям». Это, конечно, сегодняшний митинг присвячений забойству Романа Бондаренка, нашего нового национального героя. Люди вельми занепокоєні, люди обмірковують. Ось не забудем, не простим зараз. То есть это постоянное скандование и постоянный поток людей. То есть люди приходят, люди приходят, и все время новые машины подъезжают, тут уже заблокованный целый район. То бок гаворка, што гэта не толькі жыхары раёну, нават працуючы з колькасці. Я бачу з усяго Менску. І нават я бачу машины з раённымі нумарамі, то бок не з сімёркай, а з іншымі нумарамі. Ще абмяркоўваюць ганебныя заявы Міністэрства ўнутраных справаў, спадарня Чемоданова, прэс-сакратар заявила, што не вінаватая я, што гэта не наши люди, але люди, конечно, гэтаму не вераць. Все разумеюць, хто гэта людзі ў балаклавах, яны прадстаўляюць гэты губа-пік, милицию, неведомо які структури АМАП. Мы уже заблыталися просто в этих назвах и в этих людях, которые то в неком цивильном, то в форме, то не в форме. Ну вот, снова мне тяжко говорить, потому что в шуме стою. Но все начинают скандовать, теперь живе Беларусь. Наш национальный лозунг «Живе Беларусь». Алесю, калі столькі людзей прыехала, каб ушанаваць святой памяці Романа Бондаренку, я так разумею, што вось гэтыя карнікі ў балаклавах цяпер пабаяліся прыехаць на плошчу пераменаў, іх там няма. Ведаеце, я уже про это казаў, они такую шакальную тактику применяют. Калі яны бачаць, яны накидываюцца заўсёды на малыя групы. Конечно, калі такую вялікую колькасць людей яны бачаць, яны тут же зліняюцца, яны боятся, потому что я ведаю, что им нічога тут не светіць. І уже было бачна, что яны не з'явяцца ўжо прыкладна пасля 8 гадзіны, калі было уже больше за 300 человек. А зараз тут уже з усімі наваколіцы, я думаю, что не менш за 1000. І уже у тых парней слаўных не бачна і блізка. Таксама тое, што бачым на кадрах, вось гэтая славутая трансфарматарная будка, дзе былі намаляваныя дэджэі пераменаў, якіх не раз замалёўвалі камунальнікі пад наглядам сілавікоў, і самыя сілавікі ездзілі з балончыкамі фарбы. Аднак зноў людзі выйшлі, і зноў тое, што мы бачым на кадрах, замест вось гэтых савецкіх зорак, нейкай незразумелай такой чырвона-зялёнай мазні, якую там сёння пакінулі, людзі зноў пішуць нацыянальныя лозунгі, зноў «Жыве Беларусь» і зноў наша нацыянальная сімволіка. Так, і таксама фраза такая, што мы выжывем, мы самыя лепшыя, мы самыя моцныя. І вось залез хлопчык зноў на трансфарматорную будку, павесіў чырвона-белы сцяг, и он так крыху похиснулся, он снова залез, его поправил. И вот уже люди пришли, я бачу, уже, ну, коля где-то 5-6, может быть, стягов. То есть снова приходят со стягами. И люди такие, вот не глядя на маски, но все ж таки бачу, что люди с добрыми вачима, але вельми, конечно, занепокоены тем, что адбываецца, потому что вельми меня, конечно, здзівіла, паўтаруся, что вельми шмат людей с детьми, тут дзіцячая пляцоўка, и приходят с колясками, с малыми детьми, не боятся. На это место, где учора фактично был забитый человек. Просто ни за что. Гэта, напэўна, таму, што людзі ўсё ж такі хочуць жыць у сваёй краіне, хочуць, каб наша маладое пакаленне вырасла свабоднымі, каб вось нашае пакаленне ўсё ж такі змагло здабыць эту свабоду, а каб наступныя пакаленні ўжо не меліся так пакутаваць і проста маглі свабодна і шчасліва жыць у сваёй краіне. Так,
вядома, я згодны. Я вам скажу, што яшчэ размаўляю з людзьмі не толькі на гэтых акцыях. Это кожны это жыццё ў некім штодзённым шоку ад таго, што робіць дзяржава. Заявы літаральна штодня шакуюць сваім жахам і звязаны з гэтым арыштам грошай, якія прыйшлі на рахункі людзей, каб магчым перажыць гэты перыяд. І гэта проста літаральна дзеянні гангстараў. Это не дзяржава, это некая шайка гангстараў, якая можа сёння забраць нашы грошы, забіць нас на вуліцы, закінуць нас у пастарунак. Людей просто, которые гуляют там с кветками, мы наведываем суды каждый день. Это просто какое-то позорище и судилище. Это просто немагчыма уже глядеть. Але таксама тое, што, здаецца, не могуць зразумець прадстаўнікі тых, хто ўтрымоўвае ўладу. Ім не раз гаварылі, што ўсё, што яны робяць незаконна, што гэта выклікае рэакцыю людзей, яны не верылі. Бачым, па сутнасці, такую рэвалюцыйную сітуацыю ўжо 3 месяцы, але аднак яны не хочуць спыняцца. Але вось палітолагі гавораць пра тое, што калі няма нейкіх, не пакідаюць законных дарогаў для вырашэння сітуацыі, то ўлады самыя правакуюць, што у людзей лопне гэтае цярпенне, і калі для ўлады не працуе закон, то для некаторых людзей заўсёды знойдуцца такія людзі, якія таксама будуць ігнараваць закон і толькі будуць дабівацца сваёй мэты. Аднак ўсё ж такі людзі, нашыя беларусы, хочуць, каб усё было мірна. Гэта, я думаю, жаданне кожнага псіхічна здаровага чалавека, каб усё было з мінімальнымі ахвярамі, каб усё ж такі змаглі мы як мага менш, каб было ахвяраў, каб было як мага менш пакутаў і гэтай крыві. Так, я еще хочу добавить такое слово. Из-за того, что милиция незаконно арестовала мой автомобиль, я зараз езжу громадским транспортом и таксовками, размовляю с таксистами, тем лику Яндекс.Такси. И ведаете, таксовщики, все литерально наши в Баку, они кажут, что мы уже, эта струна, она натягивается. И то, что робить улада штодня, эта заява, они натягивают эту струну, робят просто подштурховывают людей до неких кардинальных деяний. Еще мне сделал той факт, что сказал таксовщик, что Яндекс.Такси, когда приезжая по заказу, бачит, что там милиционер, ці нейка мапа, ці нейкі ще представник державы, они просто не везут этих клиентов. Они кажут, сломалась машина, нечто придумывают и съезжают. Они кажут, мы больше милицию и державных чиновников не обслуговываем. Ну, вот это на всех уровнях. Такі народны адказ і нічога дзіўнага. А што яшчэ можна чакаць, калі той бок паводзіцца як бандыты? Ніхто з бандытамі справу мець нармальны чалавек не хоча. Дзякуй вялікі. Алесь Сіліч распавядаў пра тое, што таксама адбываецца на плошчы пераменаў, куды цяпер прыйшлі ўжо тысячы людзей. За гэтую апошнюю гадзіну прайшлі, каб ускласці кветкі, запаліць знічы ў памяць за Романа Бандарэнку, які сёння памёр. Яго прывезлі з РУС у коме. Лекары спрабавалі яго выратаваць, аднак не ўдалося. Жыхары плошчы пераменаў сёння ушанавалі Романа Бандарэнку хвілінай маўчання. Давайце яшчэ раз перанясемся на момант у сталіцу, на гэтае месца. Я попрошу закончить на минуту все разговоры. Товарищи, минута молчания. И объявить минуту молчания по нашему герою Роману. Я не знаю, что говорить. Просто минута молчания. Попрошу всех помолчать. Людзі скандуюць
трыбунал, усе хочуць правасуддзя, усе хочуць, каб закон працаваў, каб злачынцы былі пакараныя. Тое, што вось спадарня Вольга казаў мой калега Алесь Сіліч, што нават калі не хочуць следчыя, не хочуць суды, ўсё яшчэ там трымаюцца за нейкія свае пасады, нечага баяцца, то людзі як могуць спрабуюць усё ж такі адказаць карнікам, нават па дробязі, напрыклад, не ўдзяляючы ім нейкіх паслугаў па працы. Ну, конечно, яны не будуць працягваць гэта рабіць. І тут пытанне, мне падаецца, яшчэ ў тым, што пасля такіх момантаў вось якраз ідзе раскол сістэмы. То есть вот такія сітуацыі, якія здараюцца, якая здарылася сёння і быў забіты Раман, мне падаецца, дасць яшчэ адзін штуршок унутр сістэмы, бо гэтага не павінна адбывацца. Гэтага не павінна адбывацца ў 21 стагоддзі, каб людзей забівалі на вуліцы сярод белага дня людзі, якія прадстаўляюць сённяшнюю ўладу, і потым яшчэ ўлада адмаўлялася ад таго, што яна гэта зрабіла. Унутры сістэмы, і ведаеце, што апошнія вось гэтыя паўгады і падчас і выбарчай кампаніі, падчас тых падзей, якія адбываліся пасля выбараў, ўлада робіць шмат крокаў і дзеянняў, якія яе разбураюць, бо яна не ў стане ўжо ўтрымлівацца, у такім стане, як было раней. І такія сітуацыі яны даюць яшчэ раз магчымасць тым людзям, якія ўнутры сістэм, падумаць, ці ўсё ж такі вы можаце зрабіць гэты маральны выбар, напісаць рапарт і сысці з гэтай сістэмы, ці можаце вы напісаць рапарт і ўзбудзіць крымінальную справу. Гэта пытанне да кожнага, наколькі ты ў гэтай сітуацыі чалавек у першую чаргу. І ведаеце, там шмат афіцэраў, там шмат людзей, якія маюць нейкія крытэрыі, прынцыпы жыццёвыя. І вось менавіта гэтыя людзі павінны сёння сказаць, я не буду падтрымліваць гэтую сістэму, бо ні адна крымінальная справа за 3 месяцы не ўзбуджана. Мы маем шмат загінуўшых, забітых, збітых, згвалтаваных, і ні адзін чалавек не панёс гэтую адказнасць. Так не павінна быць. І яны павінны гэта разумець. І вось мне падаецца, сёння яшчэ адзін дзень, калі яны павінны падумаць і зрабіць правільны выбар, выбар свой. Чалавек ты, ці ты звер, і ты будзеш працягваць катаванне над сваім народам, над сваімі блізкімі. Бо яшчэ раз нагадваю, што на месцы Рамана можа аказацца любы чалавек. На месцы любога, каго кідаюць в автазакі, можа аказацца любы сваяк, браць, сястра, бо прававога поля не існуе. Чалавек можа ісці ў краму і будзе затрыманы. Чалавек можа быць збіты, таму што ён падышоў проста запытаць, што ж тут адбываецца, што ж вы робіце, то, што адбылося з Раманам. Ну што гэта такое? Мы не павінны ўжо больш гэтага трываць. І паглядзіце, канешне, людзі абураныя, яны працягваюць выходзіць, прыходзіць на плошчу, падтрымліваць, бо мы моцная, мужная нацыя, якая ў гэтым годзе паказала ўсяму свету, чаго мы вартыя. І гэта будзе працягвацца. Калі ўлада будзе далей разбураць сама сябе, напэўна, ўжо наступіць крок, калі яна разваліцца сама. Але памятаем, што вось дыктатура, той рэжым, які ёсць цяпер у Беларусі, іншыя краіны таксама праз гэта праходзілі. Калі мы ўзгадаем тое, чым калісьці Лукашенка захапляўся, многія смяяліся у 90-е гады з яго фразы пра Гітлера, што ён ідэальную сістэму ўлады выбудаваў. Але аказалася, што гэта зараз вось нам не да жартаў. Аднак вось калі разважаць пра гэта таталітарныя сістэмы, напрыклад, нацызм у Гітлера, гэта была злачынная ідэалогія, але там была нейкая ідэалогія, якая, напрыклад, ставіла немцаў вышэй за іншыя народы, якая там апелявала да нейкіх там злачынных арыентыраў. Тое самае, напрыклад, сталінізм, камунізм, таксама была вось гэтая ідэалогія некая, якая прыкрывалася утапічнымі лозунгамі, а па сутнасці забівала, нішчыла і проста было суцэльнае злачынства. Вось тое, што збудаваў Лукашенка, і ён сам нават прызнаваўся, што цяжка яму зразумець, якая ідэалогія, ідэяў ніякіх няма. Ёсць адна толькі ідэя, каб адзін чалавек вечна заставаўся ва ўладзе, і ўсё можна для гэтага зрабіць. Так, гэта асабістыя амбіцыі, гэта не ідэалогія. Ён хоча утрымліваць уладу, ён у гэтай уладзе сябе адчувае магутным нейкім, нейкі комплексы рэалізоўвае праз гэта. Не толькі ён адзін, я вам скажу шчыра, што калі я знаходзілася на Крэсціна ці там Жодзіна, то я бачыла людзей, маладых хлопцаў, і не ўсе, канешне, але гэтыя людзі, мне падаецца, проста праз тое, што ім далі
крыху улады, яны рэалізоўваюць свой комплексы, здзекуюцца над людзьмі, прыніжаюць іх. Так не павінна быць. Што гэта такое? Вам улада дадзена не для гэтага. Вам дадзена ўлада для таго, каб вы выконвалі загады ад народа. А калі вы робіце ўсё, што вам падаецца, хочацца рабіць, то гэта нічога з уладай не мае. Разумееце, пра што я кажу. Таму тут, калі параўноўваць тое, пра што вы кажаце, у Лукашэнкі не мае ідэалогіі. Ідэалогія правіць, пакуль правіцца. І ён зараз не разумее, у мяне ёсць падтрымка. Дакажы. Ты нелегітымны, ён в гэту кампанію не змог паказаць нічога, ні збор подпісаў, ні мітынгі ў падтрымку, ні людзей, якія за цябе прыйшлі прагаласаваць. Так які ты легітымны? Просто сидзі з этой пасады, дай людзям прафесійным, мужным, які хочуць жыць у краіне, любяць сваю краіну, развіваць яе. Бо за 26 гадоў што мы атрымалі? Руіны. Яшчэ калі сыдзе Лукашенко, мы яшчэ пабачым, у якім стане знаходзіцца зараз наша эканоміка і што у нас нічога няма. І трэба ратаваць усё. А далей з ім, это проста ўжо немагчыма. Мы атрымаем краіну, у якой проста з якой з'едзе ўвесь інтэлектуальны ресурс, людзі проста не будуць бачыць тут ніякіх магчымасцяў для развіцця. Мы такую краіну не хочам. І я не думаю, што тыя людзі, які працуюць унутры сістэмы, яны хочуць такую краіну. Бо ніхто няма каму будзе фінансаваць іх заробкі. Сапраўды так. І да Лукашэнкі, напэўна, ўжо няма ніякіх пытанняў. Усе мы бачым, што адбываецца, бачым гэтую маніякальнасць, якая нават сапраўды як нейкая псіхічная хвароба наконт улады. Аднак пытанне ўсё яшчэ застаецца да людзей, якія служаць у гэтай сістэме, якія ўсё яшчэ падпарадковваюцца як вінцікі, калі ў кагосьці забіраюць жыццё за нацыянальны сцяг, а хтосьці баіцца там страціць нейкую пасаду, нейкія грошы, гэта ўвогуле несупамерныя рэчы. Дзякуй вялікі, спадарня Вольга, што ў гэты складаны вечар, цяжкі вечар для ўсіх беларусаў былі маім і спадарства госцем. Нагадаю, што сёння ўначы сілавікі затрымалі і моцна збілі Мінчука Рамана Бандарэнку, жыхара кварталу на вуліцы Чарвякова, вядомага ва ўсёй Беларусі як плошча пераменаў. У цяжкім стане непрытомнага 31-гадовага мужчыну прывезлі ў шпіталь хуткай дапамогі. Там яму зрабілі трэпанацыю чэрапа. Выратаваць жыццё пацярпелага не ўдалося. Падрабязней мой калега ў сваім сюжэце, мой калега Ігор Станкевіч распавядзе. Снимайте! На плошчы пераменаў у Менску невядомыя ў балаклавах збіваюць Рамана Бандарэнку. Ён выказаўся супраць зразання бела-чырвона-белых стужак. Узник конфликт. Вчера приехали в очередной раз так называемые ябатьки. Их уже было больше. Под прикрытием 4 автобусов тихарей. Автобусы тут, где кто затихарились, спровоцировали конфликт. Полезли в драку к молодому человеку, кроме, который здесь был в это время на площадке. Но начали волтузить, я так понял, мешались уже тихари. С двух сторон отсюда побежали люди в гражданской одежде и начали 2 пацанов просто укладывать на плечи. Один человек убежал, второй человек, который Роман, здесь его уложили, взяли 3 человек за руки-ноги и унесли туда в бус. У пачатку першай гадзіны непрытомнага мужчыну прывезлі з упраўлення ўнутраных спраў цэнтральнага раёну ў шпіталь хуткай дапамогі. У карцы агляду зазначана: цяжкая закрытая чэрапна-мазгавая траўма, вострая субдуральная гематома на галаве, кровазліццё ў мозг, траўмы мягкіх тканак. Стан цяжкі. У аперацыйную Роман трапіў у коме. Мы информацию сообщаем тут только близким родственникам. Мать в палате находится. Жена должна приехать вроде по имеющейся у меня информации. Сейчас будет большой консилиум. Матери будет доложена ситуация. Связывайтесь с ней, получайте информацию о состоянии у матери.
или у близких родственников. Мы не можем сообщать посторонним медицинскую информацию. Прэс-служба МУЗ Беларусі ў тэлеграм-канале сцвярджае, што гэта быў дваравы канфлікт і канфрантацыя поглядаў. Маўляў, адны вывешваюць, малююць і наклейваюць несанкцыянаваную сімволіку, а іншыя ж неабыякавыя грамадзяне спрабуюць аднавіць парадак і не дапускаць парушэнняў правілаў добраўпарадкавання. А з наступствамі гэтых канфліктаў разбіраецца МУЗ. Аднак суседзі не сумняюцца. Роман Бондаренко пацярпеў менавіта ад сілавікоў. Я уже тут такого навиделась, ну вот честно. Степана хватали, несли вот так же вот на руках. Только люди, правда, были в форме. Да. Ребят, мусор выносили, их занесли, завезли в РОВД, правда, отпустили. Сколько можно? Отсюда его, насколько я знаю, уводили еще, он был в сознании, на своих двоих. То есть все, что с ним произошло, все диагнозы, это все последствия, не знаю, либо ВУЗ, либо РОВД. Праваабаронцы сумняюцца, што міліцыя распачне крымінальную справу і знойдзе злачынцаў. Крымінальная справа, может быть, и будет взбуджена, хотя я сумняюсь таксама, что на этапе проверки это все скончится. Але я нам хочу за все будет припынено за неустановлением особы. Я повторюсь, что я думаю, что не будет знойдены тех, кто это сделал. Роману Бондаренку быў 31 год. Ён закончыў акадэмію мастацтваў, служыў ва ўнутраных войсках. Апошнім часам працаваў дырэктарам адной з сеткавых крамаў. Апошняе, што ён паспеў напісаць у дваровым чаце, я выходжу. Ігор Станкевич, Белсат. Спадарства забойства Романа Бондарэнкі гэта не адзінае злачынства, якое ў гэтыя дні робяць прадстаўнікі Лукашэнкі, гэта так званыя сілавікі. Адкрываю нашу старонку Белсат.eu. Тых, хто не можа адкрыць з Беларусі, таксама вельмі раю заходзіць у наш тэлеграм-канал. І чытаю артыкул маіх калегаў з сайту пра тое, як сілавікі змагаюцца са школьнікамі і як у Гомлі 16-гадовага Мікіту Залаторава трымаюць за кратамі 3 месяцы. Нагадаю, непаўнагадовага хлопца трымаюць за кратамі 3 месяцы. Яго затрымалі 11 жніўня ў межах крымінальнай справы паводле артыкулу 339 зацятае хуліганства крымінальнага кодексу. Школьніку цяпер пагражае да 10 гадоў зняволення. А ў чым справа? Мікіта 10 жніўня у другі дзень пасля так званых прэзідэнцкіх выбараў проста знаходзіўся на Гомельскай плошчы Леніна падчас разгону акцыі пратэсту супраць фальсіфікацыі выбараў. Мікіта стаяў на прыпынку, чакаў сябра. Тут бягуць людзі, крычаць: «Уцякайце, зараз усіх будуць біць». Ну і ён пабег разам з усімі. Уцякалі праз двары. Не ведаю, што там было далей, але ў выніку ён схаваўся, распавядае Белсату Михаил, бацька Мікіты. Мікіту забралі з дома раніцай 11 жніўня. У той момант бацькі былі на працы, а суседзі казалі, што Мікіта адчыніў брамку. Сям'я жыве ў прыватным доме. І яны пачалі яму заломліваць рукі. Хацелі, так вось ён быў, хлапчук быў проста ў маетках, яго так і хацелі забраць у маетках, але суседзі павыходзілі, паабураліся, папрасілі, каб яму хаця б апрануцца далі. У той дзень з 10:30 до 17:30 хлопчык знаходзіўся ў пастарунку без адваката і без бацькоў. Сілавікі таксама затрымалі Уладзя, 18-гадовага брата Мікіты. У міліцыі Мікіту, якому 16 гадоў, білі. Патрабавалі пароль ад тэлефона, але ён не даваў. Ён сам дробны, але па характары крэмень. Тады яму заламалі рукі і прыклалі да тэлефона, да сэнсарнай панелі разблакавання ягоны палец. Уладзік сядзеў у калідоры і чуў, як Мікіту білі. Калі Мікіту вывелі, у яго была разарваная майка, ён увесь быў у кровападцёках. Уладзік спытаў: «Што вы робіце з братам?» А яму адказалі: «Закрой рот, а то і ты получыш». І там далей ідзе мацюк. І ўжо 3 месяцы маладзёна, якому 16 гадоў, па надуманым абвінавачанні, паводле якого пагражае 10 гадоў зняволення, трымаюць за кратамі. Спадарства, гэта не аповеды пра 30-е гады і пра НКВД, гэта не аповеды пра нямецкую акупацыю 40-х гадоў, калі каралі, напрыклад, маладых партызанаў малых, альбо проста ў рамках карнай аперацыі знішчалі цэлымі сем'ямі. Гэта 2020 год, гэта Гомель, другі па насельніцтве горад Беларусі.
І гэта спадарства таксама вынік таго, што дарослыя нечага там баяцца, прыкрываюцца добром дзяцей, што ім трэба зарабляць, карміць, а тым часам дзяцей, іхных дзяцей вось так паступаюць з імі. І 16-гадовы Мікіта все яшчэ знаходзіцца за кратамі ў жахлівых умовах. Хлапчука катавалі, і пытанне, калі нарэшце нашыя дарослыя мужчыны возьмуць сітуацыю ў краіне ў свае рукі, калі яны тое, што вучаць кожнага хлопца з дзяцінства, што трэба абараняць айчыну, трэба адстойваць сваіх. Вось гэта пытанне да ўсіх нашых, да ўсіх і да мяне таксама, як да беларускага мужчыны, да ўсяго нашага грамадства. Спадарства, ўжо зараз з намі на сувязі палкоўнік КДБ ў адстаўцы, спадар Валер Костка. Спадар Валер, вітаю вас і ў гэты вось трагічны вечар, калі стала вядома пра забойства Рамана Бандарэнкі. Вось усё ж такі, ці ёсць сэнс неяк звярнуцца да гэтак званых сілавікоў, ці ўсё ж такі нешта яшчэ можа на іх паўздзейнічаць? Ну, по-перше, добрый день. И я не полковник, а подполковник, а по-другой не КДБ, а уже Министерство обороны, потому что меня выключили из списков КДБ, потому что я былый подполковник КДБ. Былых не бывает, але як не дивно, у Беларуси таки есть. Ну, по-перше, я вам хочу сказать. Треба просто зрозуміти звичайну річ. У Беларуси законов нема. Правы растоптаны и знищены, конституция знищена. Тому мы сутыкнулись с таким становищем, коли одна группа, якая захопила незаконную уладу, вытворяя все, что захочет. И она просто хочет доказать народу, что они улада. Але по конституции, як бы там ни было, растоптали ці не, конституция завсёды трактує. Першакрыніцай улады з'яўляецца народ. Вот и все. Вот с этого треба и заходить. А что тычется... Народ как раз и живе по Конституции, а улада, она живе по беспределу. Вот и сутыкнение в этом суперечность отрыбливается. Народ хочет жить так, как написано в Конституции, а улада каже, не, вы будете жить, как мы скажем. Вы кажете, ці ёсць мужныя людзі, ёсць. Яны ў Беларусі вельмі шмат мужных, і гэты час паказаў, што народу вельмі шмат, вельмі прыгожыя мужныя і дзяўчыны, і жанчыны, і мужчыны. У нас все гэта ёсць. Але просто ёсць здаровы сэнс, і ёсць сітуацыя, калі грамадство не было падрыхтавана да гэта сутыкнення з этой уладай. Фактычна это фашысцкія метады кіравання. І для того, каб змагацца з людзьмі узброенымі, трэба мець падрыхтаваныя нейкія структуры, якія здольныя супрацьстаяць. Ісці з голымі рукамі супраць кулямётаў і пулямётаў, гэта вельмі небяспечна. Вельмі вялікая цана будзе той перамогі. Пакладзём вельмі шмат людзей. Таму я ўсё-таки прытрымлююсь на гэтым этапе, што пратэст павінен працягвацца, павінен быць мірным, і ўлада хай дэманструе сваю фашысцкую сутнасць. І яна гэтым самым знішчае сама сябе. Ці ёсць там звярнуцца, можна звярнуцца, і уже зваротаў было шмат, і афіцеры звярталіся, і МВД, і КГБ. Але тыя людзі, якія знаходзяцца, яны людзі, знаходзіліся ў гэтых структурах, яны ці зволілі, ці ім не даюць зволіцца. А все астатнія, яны ўсё, яны перайшлі чырвоную рысу, яны свае рукі абагрылі кроў, і таму яны ведаюць, што з падзеннем рэжыма іх чакае суд. Вот это яны боятся, и тому это их остервенелая, вот эта злобность, это бесчеловечная, то есть запредельно неадекватная, яна ёсць сведка того, что гэты режим канае, и я думаю, вельмі скоро, потому что он адчувае эту агонию, як зверь загнаны ў кут, он поводит себя как зверь загнаны ў кут. И тому яны бьют просто людей безоружных, нападают як шакалы стаями на одного и избивают, хотя у их по всех их законах и инструкциях они не имеют права это робить. Но мы повинны разуметь, яны дзейнічаюць
не по закону, супраць правоў чалавека. І з гэтым трэба лічыцца, трэба думаць пра тактыку і стратэгію барацьбы ў гэтых умовах. Хочу дадаць таксама, што сёння вядома, ёсць вось такая пазіцыя, што беларусы гэта партызанская нацыя, але памятаем, што і ў партызанаў была свая арганізацыя, вельмі такая мабільная. Я скажу на это пытанне. Значыць, за ўсе 3 месяцы Лукашенко толькі падымаў градус пратэста. І я просто, як былы КДБшнік, скажу так. Рано ці позна гэта можа абярнуцца выбухам. І сапраўды з этого мірнага пратэста выдзеліцца нейкая частка, якая пачне весці партызанскую барацьбу. І тут тады ўжо можно сказать, в краине начнется громадянская борьба. И мы к этому идем. К этому не мы идем, к этому штурхая улада, народ, потому что гнев, когда твоих родных забивают, мучают, насилуют, гэты гнев рано ці поздно можно перерасти как раз такие радикальные формы борьбы с гэтым фашистским режимом. Спадар Валер, але, можа быць, ёсць, акрамя такіх радыкальных формаў, яшчэ пэўныя крокі, як, напрыклад, арганізацыя самаабароны ў дварах, пра гэта не раз гаварылася, арганізацыя дружынаў, калі вось, ну, слухайце, па 200 тысячаў выходзіць у сталіцы, выходзіла на маршы. У нядзелю, дарэчы, зноў чакаецца марш о 12 гадзіне, марш адважных, марш смелых. Але вось, ну, можа, з гэтых 200 тысячаў варта было б недзе так 2000 мужчынаў у нейкую такую дружыну выдзеліць, каб нейкі ахоўваўся парадак, каб не давалі затрымоўваць людзей. Ці гэта ўвогуле магчыма зрабіць? Но вы ж разумеете, что этой дружины яны могут только в рукопашной схватке ісці. А калі супраць іх ідуць с ружьями, гумовыми ды гранатами, як яны будуць абараняць гэты парадак? Это тое, что павінна быць горизонтальная самоорганизация, повинны структуры нейкай фиксации всех этих порушений, обороны даже, нейкай коллективной, и так само тут повинна быть тактика, коли их вельми шмат, тогда нема сенсу тут треба, ну, як у любой військової операції, робиться відход на запасні позиції і потім перегруппировка. А коли їх мало, то можна і оборонятися. Но это повинно быть структурировано. Я думаю, там такие, як площадь Перемен, там як Каскады, они уже начнут скоро формировать, если не сформировали это. До этого в Минску, в больших великих городах, там в Бресте, Доресте, Городне и так далее. А по великим населенным пунктам тут маловероятно, хотя, я скажу, тут и ОМОН меньше сюда заглядая, и неяк милицианты больше-меньше поводят себя пристойно. Вот. А так, конечно, это улада подштурховая. Тут не то, что треба ці не треба. Улада штурхае людей на то, как они самоорганизовывались и почали некие первичные структуры самообороны робить. Это без этого не обойдется, коли так будет протягиваться. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Спадарства, нагадаю, што падпалкоўнік КДБ ў адстаўцы, але цяпер падпалкоўнік ужо МУС у адстаўцы Валер Костка быў маім і спадарства госцем. Разважалі сёння асноўная гэтая тэма для ўсіх беларусаў у гэты трагічны вечар. Смерць Рамана Бандарэнкі, і тысячы людзей сёння прыходзілі ўжо на плошчу Пераменаў на месца, адкуль яго героя Беларусі 31-гадовага Рамана Бандарэнку забралі напярэдадні. І акурат там таксама працуюць нашыя калегі. Давайце паглядзім, што адбываецца цяпер у сталіцы на плошчу Пераменаў.
Сейчас мы вам покажем, як клаксонит вулиця. Як сказала неяк, видать, пожартовала пресс-секретар МУС Святослава Чемоданова, у городе проводится месячник автомобильного клаксона. Ситуация штатная, сказала Чемоданова. Но вот эта штатная ситуация уже больше месяца тянется, не подобно, что это месячник автомобильного клаксона. Может быть, нечто больше. Везде постоянный рух людей на площадь нашу дорогую. Вон, бачите? Просто тут какой-то фестиваль автомобильного клаксону, я бы сказал. Новые люди подходят с боку улицы Червякова, идут. Это весь вот третья година уже заканчивается, коли постоянный рух. И люди просто идут с всех боков, приезжая кто на чим зможе, бо зараз тут и подъехать не так просто. Вот бачите, улица вся заблокована, все сигналят. Вот. И проехать сегодня на площадь Перамен вельми и вельми непросто. Вельми и вельми непросто. Ну что, Чемоданова, як тебе месячник автомобильного гудка? Нормально? Привет, Чемоданова и Вокзаловой. Я повторюсь, люди постоянно идут у обоих напрамках. То есть люди пришли, отдали дань памяти и едут далее по своих справах. И это вот кожные 10 хвилин это сотни людей, они выходят с площади и заходят на это так само. Тобто тут уже, я думаю, прошло за маль 3 години, ну, некалькі больше десятка тысяч человек. Это просто вечер буднего, спокойного працовного дня, четверга. Так Менск узрушений учорашнім забойством нашого героя Романа Бондаренка. Ось этот чоловік тільки що з нами розмовляв, бачите, прийшов на кульгає на костелях, але все одно прийшов, не глядячи ні на що. Хоча зараз, підкреслю, до площі вельми не просто добратися, тому що заблоковані всі сусідні вулиці. Треба просто пішу пройти, ну, некілька, мінімум сотнях метрів. Ну так, щоб ти здох, таке пожадання, відомо кому. Зробимо таку нелегкую спробу пробитися до центру, але це робити нелегко. Пошел вон ты и твой ОМОН, новая читалка. Добрый день, а мы ведем для Белсата прямую трансляцию. Скажите, чему вы пришли вот со стягом, что вы хотите сказать? Мы хотим сказать, что это беззаконие, и что мы будем с этим змагаться и будем робить, выказать солидарность с этой семьей, с загинувшим человеком. Мы просто не можем молчать, стоять в стороне, и все белорусы повинны зараз солидоваться
и выходить на улицу. Ці не боїтесь, що на вас так само налетять браві хлопці в балаклавах? Боюся. Но треба виходити. Спадарства памятаем сёння Роман Бандарэнка напярэдадні 37-гадовы жыхар плошчы Пераменаў блізкага дому на вуліцы Чарвякова выйшаў да невядомых, якія зрывалі чырвона-белыя нацыянальныя стужкі, проста выйшаў, каб з імі паразмаўляць, запытацца, навошта вы гэта робіце. У адказ на яго наляцелі, скруцілі, запіхалі ў бус, адвезлі ў цэнтральны РУС, а ўжо з гэтага пастарунку яго правезлі ў шпіталь хуткай дапамогі. Мужчына быў у стане комы. Лекары спрабавалі яго выратаваць, правялі аперацыю, ускрылі чэрап. Аднак нічога ўжо не дапамагло. Роман Бандарэнка памёр. Таксама варта нагадаць біяграфію святой памяці. Роман Бандарэнка скончыў акадэмію мастацтваў. Таксама быў дырэктарам крамы. А калі служыў у войску, служыў у спецназе ўнутраных войскаў. Вось гэтай вайсковай часткі. Таксама пытанне наконт таго, што заўсёды, па-першае, чалавек таленавіты, а па-другое, таксама гаворка пра тое, што вось кажуць там людзі сістэмы, а вось што я магу зрабіць, а гэтак далей, а я ў такім падраздзяленні спадарства. Ўсё гэта няпраўда. Кожны чалавек, ён заўжды ў сваім сумленні сам вырашае, як яму паступіць, ці яму быць чалавекам, ці яму проста тупа падпарадковвацца злачынным загадам, і потым усё жыццё жыць як злачынца, усё жыццё вось так скрывацца. Зараз у студыі з'явіўся Зміцер Ягораў, мой калега. Зміцер, вітаю яшчэ раз. І сапраўды гэта вечар вельмі трагічны для беларусаў, для ўсіх нас, беларусаў. Калі мы на гэта глядзім, хіба няма ніякіх іншых думак, толькі як гэта ўсё хутчэй скончыць. Валер, ты мяне чуеш? Гэтыя ахвяры не былі дарэмнымі. Ну, гэта скончыць могуць толькі беларусы самі. І ведаеш, Вітаўце, мы рыхтавалі ўсе гэтыя матэрыялы ад самай раніцы, ведалі, у якім стане Роман, калі ён яшчэ быў жывы, калі ён быў у шпіталі. Мы збіралі інфармацыю, таксама размаўлялі з відавочцамі ў гэтым двары, якія бачылі, як яго збівалі, як яго валаклі потым у бус. І ведаеш, што самае найгоршае, што гэтае забойства, гэта не выпадковасць. Гэта мэтаскіраваныя дзеянні. Міліцыянты, амапаўцы, яны проста ў пэўнай ступені, калі разганяюць акцыі, калі уламваюцца ў кватэры, калі нападаюць на людзей, у пэўнай ступені яны ідуць забіваць. Так? Я перакананы, што ўнутры іхняга асяроддзя ёсць такое разуменне, ёсць, можа быць, нават нейкая устаноўка, груба кажучы, мачыць. Так? І сённяшняя смерць – гэта вынік і злачынных загадаў і гатовасці падпарадковацца такім загадам. Вось гэта самае трагічнае, што гэта не была выпадковасць. Сапраўды, гэта не выпадкова. Бачым, як таксама абыходзяцца з нашымі калегамі. Зараз за кратамі знаходзіцца Артём Лява, Яўген Чапчыц, таксама Дмітрый Солтан. Яго затрымалі, калі ён быў на працы з камерай, проста спрабаваў здымаць вось гэты мірны марш памяці на Курапаты. Паводле сведкаў, амапаўцы яго гэтай камеры збівалі, яго білі па галаве, у яго шмат гематомаў, ён вельмі моцна пацярпеў. Ну і гэта таксама абсалютна гэта не выпадковасць. Журналісты не аказваюць супраціву, калі іх затрымліваюць нават незаконна, таму што мы, журналісты, мы на працы. І тое, што адбылося, гэта абсалютнае злачынства. Абсалютнае злачынства, і сапраўды вось няма, здаецца, ніякіх тармазоў. Вось як ты кажаш, людзі ідуць забіваць. Пытанне толькі, няўжо вось у іх няма ніякіх родзічаў, знаёмых, сяброў, няўжо яны жывуць у нейкім вакууме, калі ўвесь беларускі народ хоча проста нармальнасці, хоча жыць свабодна, шчасліва, а гэтыя людзі ідуць забіваць. Ну, гэта проста не паддаецца здароваму розуму. Ну, насамрэч, такая сітуацыя, у якой апынулася наша краіна, гэта не адзінкавая, гэта вельмі тыпова для дыктатураў, для таталітарызму, аўтарытарызму.
І вось гэтыя выканаўцы, яны насамрэч разумеюць, што яны робяць. Нават калі яны потым у судзе будуць, я перакананы, гэты суд адбудзецца, будуць сказаць, што яны толькі выконвалі загады, толькі ім сказалі. Я перакананы, што яны гэта все, што яны робяць свядома, яны разумеюць, што яны робяць, і яны за гэта яшчэ адкажуць. Ну так, гэта тое, чаму нас вучаць, павінны вучыць людзей з дзяцінства аддзяляць дабро ад зла, трымацца на баку добра, і калі чалавек проста робіць выбар да зла, то адпаведнае будзе да яго стаўлення, і адпаведныя могуць быць таксама вынікі, а найлепшым вынікам у такой сітуацыі гэта справядлівы суд. Вось паглядзі, чаго яны баяцца, так? Найбольш за ўсё яны баяцца быць распазнанымі, так? Яны баяцца, што з іх будуць зрывацца гэтыя балаклавы, яны баяцца таго, што іхнія імёны будуць апублікаваныя, што стане вядома, хто хаваецца за гэтымі маскамі. Ну і гэта наўпрост сведчыць пра тое, што яны разумеюць, што яны робяць, і яны разумеюць, што за гэта бывае. Ну так, чалавек сумленны за маскай хавацца не будзе, але таксама нагадаем спадарства наконт масак, трошки такое невялікае адступленне. Ведаем, што ў Беларусі трывае эпідэмія COVID-19, і тое, што не раз лекары заклікалі, калі ўсё ж такі мы вымушаныя нашыя грамадзяне ў сувязі з сітуацыяй ўсё ж такі праяўляць грамадзянскую пазіцыю. Не могуць усе грамадзяне абмежаваць кантакты і не выходзіць вось на акцыі пратэсту, як некаторыя казалі, што лукашызм страшнейшы за гэтую нават хваробу. Аднак вось гэтае пытанне, каб усё ж такі насіць маскі, у тым ліку на пратэстах, а цяпер зрэшты гэта нават абавязкова ў сталіцы. То бок усё ж такі ўсё залежыць вось ад людзей, якія ці яны будуць здавацца, ці яны вось гэтыя ахвяры проста так, каб гэтыя ахвяры не былі проста дарэмнымі. Мяркуючы па тым, які настрой зараз пануе на плошчы пераменаў, увогуле ў Менску, я думаю, што беларусы не будуць здавацца і беларусы не праглынуць гэтага, бо пэўны пункт невяртання ўжо пройдзены. Краіна змянілася, Лукашенко застаўся, сілавы апарат застаўся, але краіна іншая, іншыя людзі. Я перакананы, што нас чакаюць перамены, і то перамены да лепшага. Іншая справа, які кошт мы за гэта заплацім, я спадзяюся, што сённяшняя ахвяра была апошняй. Наколькі гэта рэалістычна, гэта толькі нашы спадзяванні. І вось, Вітаўце, мы з табой паспелі ўжо паразмаўляць, калі ішоў матэрыял, ішоў стрым. Заўваж, што зараз 1000 людзей там сабраліся, міліцыян туды не сунуліся, і вельмі добра, таму што калі яны сунуцца, я перакананы, што будзе проста бойня. Людзі на эмоцыях кінуцца з кулакамі, камянямі, чым заўгодна, калі толькі іх паспрабуюць на іх руку падняць. І гэта будзе абсалютна іхняе права, і яны маюць права на тое, каб абараняцца. Я спадзяюся, што кіраўнікі міліцыі не пойдуць на такую правакацыю і не адправяць нікога, ані узброены да зубоў спецназ, ані наадварот якіх-небудзь ВВшнікаў з голымі рукамі. Спадзяюся, што хопіць мазгоў хаця б цяпер не чапаць людзей і пакінуць плошчу пераменаў той тэрыторыі свабоднай ад лукашызму і свабоднай ад сілавікоў. Спадзяемся таксама, што так званыя сілавікі не сунуцца і ў нядзелю на гэты марш смелых, марш адважных, які анансаваны на 12-ю гадзіну. Памятаем, што ў першую нядзелю пасля так званых прэзідэнцкіх выбараў 16 жніўня, калі яны пабачылі, што ўся краіна паўстае, колькі людзей выходзіла на вуліцы, яны таксама баяліся сунуцца, яны баяліся вось гэтага народнага гневу. Так, вось зараз пачалося зноў такое закручванне гаек, такое паціху, так, там калі ўжо людзі разыходзяцца, тады пачыналі хапаць, так, альбо не даваць сабрацца, пакуль няма такой крытычнай масы людзей. І відавочна, што ўлады баяцца, відавочна, што яны, я думаю, што яны баяцца нашмат больш за людзей, якія нават апасаюцца выйсці на гэтыя дэманстрацыі, а сядзяць дома, глядзяць стрымы ці посцяць нешта, даюць рэпосты ў сацыяльных сетках. Гвалт вось з першых дзён пасля так званых прэзідэнцкіх выбараў у жніўні ён сапраўды вярнуўся. Той самы, па сутнасці, ўзровень, калі людзей забіваюць. Аднак вось узгадваецца мне асабіста відэа аднаго з байцоў, які ён неасцярожна выклаў у Інстаграм у першыя дні пасля выбараў, дзе ён хваліўся, што вось мы ўжо 3-й дзень у сталіцы, у горадзе працуем, і нам нават выдалі баявыя патроны, глядзіце, і там паказваў, як там у вайсковай машыне па сутнасці нават кулямёт з такімі буйным набоем быў. Аднак усё ж такі тады сілавікі не прымянілі вось баявой зброі, ўсё ж такі нешта іх тады спыніла, і нейкі тормоз тады спрацаваў.
Але ты паглядзі, як закручваецца гэтая спіраль гвалту, так? Яны пачалі ім выдаваць ужо значна больш зброі, бачна нават тыя з гумовымі кулямі, бачна баявую зброю, выгналі вайскоўцаў, пачынаюць ганяць гэтыя БТР, уже даўно зрэшты пачалі. Бачна, што ўлады ідуць на павышэнне ставак. Улады ідуць на павышэнне ставак і робяць гэта больш плаўна. Калі ў жніўні, пасля 9 жніўня яны ўсё рэзка абвалілі, рэзка тысячы людзей катавалі, затрымоўвалі гэтак далей, то потым пакрысе вось усталёўвалі такі рэванш грамадства. Можна сказаць, гэта прызнаць у канцы жніўня, ў верасні, і далей трошкі пачынала расслабляцца, гэтак далей. Толькі зараз зноў вось па сутнасці вяртаюцца да страйкаў рабочыя, толькі зараз бачым вось гэтыя заявы з менавіта працоўных калектываў. Хаця здавалася тады ў жніўні, што калі людзі вось так абсалютна мірна разам выкажуць пазіцыю і проста пратрымаюцца там некалькі тыдняў, то гэта ўсё можна будзе скончыць. Менавіта, зараз, наколькі я ведаю, працягваецца збор людзей на плошчы пераменаў. Я думаю, што калі будзе магчымасць, мы зможам туды пераключыцца, яшчэ паказаць, што там адбываецца. А цяпер важнае пытанне, што ўлады будуць рабіць далей. То бок, як яны будуць спрабаваць патлумачыць гэтую смерць? Як нешчасны выпадак, ці яны пачнуць выдумляць, што загінулы Раман быў, не ведаю, пад псіхатропамі, яшчэ невядома што, альбо ў яго быў там букет хваробаў. Я перакананы, што выдумаюць нейкую фантастычную хлусню, абы не прызнаваць сваёй віны. Хаця усе бачаць, хто вінаваты. Ёсць сведкі, як Рамана круцілі, як яго збівалі, і вядома, дзе ён атрымаў гэтай траўмы. І ведаюць таксама і лекары, якія спрабавалі ўратаваць яго жыццё. Спадарства, на момант сапраўды перанясемся на плошчу пераменаў, маем адтуль стрым вашай увазе. Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Безнаказанность у этих людей. Ну, как Чалы там говорил, про то, что силовое это вот, люди в погонах на всех постах. И даже вот, ну, я недавно Кукуорд читал статью о том, что чиновники, что не закончили какие университеты. Сельхозакадемии, половина из них сидят по главам районов, вот я Фрунзенский специально посмотрел, сплошные какие ни возьми. Ну, это не в их компетенции. Короче, я немножко ушел от темы, в общем, вот это, ну, естественная реакция людей. Вот я постоял, просто послушал, что говорят люди, да, то есть вот вначале вот даже Чалы говорит о том, что ненасильственный протест, да все говорят, что ненасильственный протест, что это не дает силовикам какой-то, что вот этой реакции ответной они не получили, не легитимизировать их как бы, ну, насилие, да, которое они применили. Но вот спустя 3 месяца, ну, некоторые люди, ну, реально, то есть я понимаю, что это, наоборот, только даст карт-бланш, что отвечать как-то силой, да, на их вот эти вот выводы, что люди
людей избивают. Но, конечно, одно дело, когда своих отбивать, а другое дело избивать в ответ. Это все-таки разные вещи. И вот здесь, например, ну, это лично мое мнение, я же здесь не живу, я не могу сказать, конечно. Но то, что люди, ну, должны были попытаться отбить, как бабушки отбивают на маршах, то, что, да те же там инвалиды, да, которые вот были марши, да, тоже. То есть бабушки не боятся отбивать. Ну, у меня просто такая экспрессия, я не могу как бы, да, все вместе. Скажите, калі ласка, ну, ось ви описали ситуацію по ваших відчуваннях, відчуванні беззаконності і некомпетентності. А які ви бачите з гэтага выйсця? Какой выход? Ну, во-первых, должны пройти переговоры, да, между координационным советом, причем люди... Да? То есть суть в том, что, во-первых, в СИЗО КГБ никакие переговоры не ведутся. Переговоры должны быть на равных, и эти переговоры должны быть именно по тому, как Лукашенко уходит, по плохому или по очень плохому. То есть для него исходы, я имею в виду. Вот. Во-вторых, естественно, передача власти. Вот была речь, вот я сегодня прочитал о том, что, мол, Тихановскую, что сначала ее назначить, чтобы он назначил Лукашенко премьер-министром, чтобы она назначила уже там выборы и как бы президента. Ну, короче, с диалога в первую очередь, а не языка силы, который власть применяет последние 3 месяца. Ну, как бы, скажем, что она и до этого применяла. Что улады пойдут на это, просто договорятся? Ну, они явно показывают, что они не пойдут на это. То есть деньги как бы вроде как, ну, кубышка уменьшается, да, но проблема в том, что пока что с их стороны нету никакого, как правильно сказать, ну, из-за того, что у них меньше денег, да, что они на какие-то уступки идут. То есть они никогда не шли ни на уступки, ну, кроме, наверное, тунеядцев, когда немножко вот налог на тунеядство, типа его приостановили. И то они не отменили его, а как приостановили. Здесь же никаких поблажек, они не собираются идти ни на какой диалог. То есть Лукашенко повязал кровью всех своих вот этих приближенных, всех показал, всех их помазал, всех пометил вот так вот, что вы вот мои, все, мы с вами до конца. И все. Поэтому какой выход? Ну, естественно, должны быть переговоры, да? Вам звонят. Добре, дякую. Ми зараз перепиняємо наш стрім для того, щоб перевірити звук і якість, чи все передається в ефір, як має бути. І після цього повернемося назад у стрім на двор перемен. Чуем вось гэты гук, па сутнасці в аколіцы плошчы пераменаў бесперапынна гудуць вось гэтыя сігналы у памяць пра Рамана Бандарэнку, які загінуў. Па сутнасці, можна сказаць, абараняючы нацыянальны сімвал, абараняючы гэтую чырвона-белую стужку ад бандытаў у чорным, якія завезлі яго ў РУС, а адтуль завезлі ў больніцу хуткай дапамогі, дзе ён ужо быў у стане комы. Лекары спрабавалі яго выратаваць, аднак гэтага не ўдалося. Зміцеры, вось я таксама яшчэ раз думаю, колькі ўсё ж такі яшчэ няўжо вось немагчыма іначай. Чаму людзі з сістэмы, да Лукашэнкі няма ніякіх пытанняў, бачым, што гэта проста псіхічная хвароба, звязаная з уладай. Але ўсё ж такі у сістэме, вядома, там быў негатыўны адбор, але ёсць людзі з вышэйшай адукацыяй, з нейкімі амбіцыямі і гэтак далей. Няўжо яны самыя вось не хочуць выйсці насустрач грамадству пры такой сітуацыі, самым умоўна ізаляваць Лукашэнку? Напрыклад, памятаем вось у Польшчы, калі былі перамены. У значнай ступені гэта адбылося ў тым ліку дзякуючы таму, што вось Войцех Ярузельскі, генеральны
генерал, які ў свой час увозіў вайсковае становішча, дзе былі палітвязні, дзе, зрэшты, таксама усялякія такія бандыты забівалі людзей, як ксяндза Ежы Папялушку, уціхую, цёмную. Аднак, усё ж такі, як толькі была магчымасць, тады генерал Войцех Ярузельскі пад ціскам грамадства сам пайшоў на перамены, сам адкрыўся, і атачэнне ягонае адкрылася, і дамовіліся, быў вось такі діл, так, што вы нас не будзеце чапаць за нашыя злачынствы, а мы за гэта аддаем уладу мірна, без крыві. Вось няўжо ў атачэнні Лукашэнкі зусім няма людзей, якія хоць трошки падумалі бы пра будучыню, не пра сённяшні дзень, а пра перспектыву на гады. Хаця б пра сваю будучыню. Лукашенка ёсць шанец, што ўцячэ альбо ў выніку якіх-небудзь перамоваў можа атрымаць недатыкальнасць ці штосьці кшталту таго, ці ўцячэ будзе жыць разам з Януковічам у адной избушкі. Тут таксама такое пытанне. Вось гэтыя сілавікі, ёсць шэраговыя сілавікі, окей, ім можна схлусіць, яны колькі часу уже сядзяць на казарным становішчы, ім можна нахлусіць, што загінулы быў, не ведаю, меў арматуру, з якой напаў на міліцыянтаў, далей. Можна якую заўгодна хлусню прыдумаць, і ў яе, калі амапаўцы захочуць паверыць, то яны ў яе абавязкова павераць. Але вось пытанне пра так званыя эліты сілавыя, яны ж ведаюць, як было насамрэч, яны будуць гэта ведаць, наколькі яны гатовыя працягваць быць саўдзельнікамі злачынства, бо тое, што адбылося сёння, то бок адбылося учора, але вось які вынік быў сёння, гэта абсалютнае злачынства, гэта абсалютна відавочна. Колькі сілавікі будуць гэта пагаджацца браць гэта на сябе таксама віну, наколькі яны гатовы таксама потым панесці адказнасць, вось чым пытанне. І ты вельмі слушна сказаў, што вось Раман загінуў за Беларусь. Нам вельмі важна цяпер зразумець, што гэта не была выпадковая смерць. Гэта не быў нейкі няшчасны выпадак, гэта не было там, што збегліся так абставіны, ён апынуўся там у непатрэбным месцы, у непатрэбны час, непатрэбнымі людзьмі, я маю на ўвазе міліцыянтаў. Гэта была ахвяра. Раман паклаў сваё жыццё за Беларусь, за вольную Беларусь, за нашу свабоду і нашу будучыню. Гэта трэба разумець. І я перакананы, што гэта ахвяра не будзе дарэмнай. Гэта вельмі важна, сапраўды, каб ўсё ж такі мы дасягнулі мэты як мага хутчэй, каб не было больш ахвяраў, каб мы не былі вымушаныя аплакваць дастойных, годных, сапраўдных беларусаў, нармальных людзей, каб мы нарэшце змаглі парадавацца з таго, што мы самыя гаспадары у сябе дома. Аднак пакуль спадарства, калі людзі яшчэ будуць... вось таксама, мне здаецца, нядзеля будзе такім істотным тэстам, калі ўсё ж такі людзі ўздымуцца не толькі ў сталіцы, але і ў рэгіёнах. Бо вось у нядзелю тое, што было з назіранняў, вельмі было шмат міліцыі ў Менску. Проста надзвычай многа, і людзі, напрыклад, выходзілі ў рэгіёнах. У тым самым Жодзіна выйшла 20 чалавек з беларускімі сцягамі, і іх ніхто не разагнаў, бо, відаць, не было каму. Усіх сілавікоў сцягнулі ў сталіцу. І вось тут пытанне, каб таксама зноў прачнулася тая грамадзянская адвага, якая была, напрыклад, 16 жніўня, калі ў горадзе не было 40 000 чалавек, Берасця 30 000, Віцебск, Магілёў, Гомель ад 10 до 25 000 выходзіла тады на вуліцы. Аднак потым, бачым, ўсё ж такі людзі перасталі выходзіць, хаця гэта вялікія гарады, і ўсё ж такі час не баяцца, час такіх сумленных, вельмі рашучых крокаў. Абсалютна, гэтая нядзеля, гэта будзе тэст як для ўладаў, так і для нас, для беларусаў. Гэта тэст з пытаннем, колькі мы дазволім сябе забіваць. Бо тое, што адбываецца, гэта забойства. Як мы ўжо гаварылі, што сілавікі ідуць не проста разганяць, яны часта ідуць забіваць. Яны і тыя абразы, якія чуюць людзі падчас затрыманняў, яны не выпадковыя. Так? Калі гавораць на чалавека, ты жывотная, і гэтак далей. Гэта не проста нейкая абраза, каб пакрыўдзіць чалавека. Гэта тое, як гэтыя мапаўцы успрымаюць сваіх суграмадзянаў, успрымаюць нас з вамі, нас, беларусаў. Спадарства, сёння ўначы так званыя сілавікі затрымалі ды моцна збілі Менчука Рамана Бандарэнку, жыхара кварталу на вуліцы Чарвякова, вядомага ва ўсёй нашай краіне як плошча пераменаў. У цяжкім стане непрытомнага 31-гадовага мужчыну прывезлі ў шпіталь хуткай дапамогі ў сталіцы.
Там яму зрабілі трэпанацыю чэрапа. Выратаваць жыццё пацярпелага не ўдалося. Падрабязней распавядзе мой калега Ігор Станкевич. Снимайте! На плошчы перамены ў Менску невядомыя ў балаклавах збіваюць Рамана Бондаренку. Ён выказаўся супраць зразання бела-чырвона-белых стужак. Узник конфликт. Вчера приехали в очередной раз так называемые ябатьки. Их уже было больше. Под прикрытием 4 автобусов тихарей. Автобусы тут где кто затихарились. Вот. Спровоцировали конфликт. Полезли в драку к молодому человеку, кроме, который здесь был какое-то время на площадке. Вот. Но начали волтузить. Я так понял, мешались уже тихари. С двух сторон вот отсюда вот побежали люди в гражданской одежде и начали двух пацанов просто укладывать на плечи. Один человек убежал, второй человек, который Роман, вот здесь вот его уложили, взяли 3 человек за руки-ноги и унесли вот туда вот в бус. У пачатку першай гадзіны непрытомнага мужчыну прывезлі з управлення ўнутраных спраў цэнтральнага раёну ў шпіталь хуткай дапамогі. У карцы агляду зазначана: цяжкая закрытая чэрапна-мазгавая траўма, вострая субдуральная гематома на галаве, кровазліццё ў мозг, траўмы мягкіх тканак. Стан цяжкі. У аперацыйную Роман трапіў у коме. Мы информацию сообщаем тут только близким родственникам. Мать в палате находится. Жена должна приехать вроде по имеющейся у меня информации. Сейчас будет большой консилиум. Матери будет доложена ситуация. Связывайтесь с ней, получайте информацию о состоянии у матери или у близких родственников. Мы не можем сообщать посторонним медицинскую информацию. Прэс-служба МУЗ Беларусі ў тэлеграм-канале сцвярджае, што гэта быў дваравы канфлікт і канфрантацыя поглядаў. Маўляў, адныя вывешваюць, малююць і наклейваюць несанкцыянаваную сімволіку, а іншыя ж неабыякавыя грамадзяне спрабуюць аднавіць парадак і не дапускаць парушэнняў правілаў добраўпарадкавання. А з наступствамі гэтых канфліктаў разбіраецца МУЗ. Аднак суседзі не сумняюцца. Роман Бондаренко пацярпеў менавіта ад сілавікоў. Я уже тут такого навиделась, ну вот честно. Степана хватали, несли вот так же вот на руках. Только люди, правда, были в форме. Да. Ребят, мусор выносили, их занесли, завезли в РОВД, правда, отпустили. Сколько можно? Отсюда его, насколько я знаю, уводили еще, он был в сознании, на своих двоих. То есть все, что с ним произошло, все диагнозы, это все последствия, не знаю, либо ВУЗ, либо РОВД. Праваабаронцы сумняюцца, што міліцыя распачне крымінальную справу і знойдзе злачынцаў. Крымінальная справа, может быть, и будет взбуджена, хотя я сумняюсь таксама, что на этапе проверки это все скончится. Але я нам хочу за все будет припынено за неустановлением особы. Я повторюсь, что я думаю, что не будет знойдены тех, кто это сделал. Роману Бондаренку быў 31 год. Ён закончыў акадэмію мастацтваў, служыў ва ўнутраных войсках. Апошнім часам працаваў дырэктарам адной з сеткавых крамаў. Апошняе, што ён паспеў напісаць у дваровым чаце: «Я выходжу». Ігор Станкевич, Белсат. Уже зараз на сувязі з намі былы следчы са сталіцы спадар Андрэй Астаповіч, кіраўнік ініцыятывы «Байпол», аб'яднання сілавікоў Беларусі. Вітаю вас. Спадар Андрэй, што цяпер павінныя былі б зрабіць следчыя цэнтральнага раёну вось гэтага аддзялення? Ну, смотрите, это не обязательно центральный отдел будет проводить, районный отдел. Это вполне может проводить расследование и управление по городу Минску, и в том числе и центральный аппарат. То есть потому что у них есть специализированные отделы против личности, то есть где они расследуют все преступления, убийства, причинения тяжких телесных и так далее, их направление как раз. И самые резонансные дела они забирают себе. Я думаю, что это не центральный район расследует. Он первоначальные, наверное, материалы собрал, провели осмотр, или вполне даже возможно, что люди по тревоге были подняты ночью и поехали проводить расследование. Что они должны сделать? Если заявляют о том, что это не были сотрудники органов внутренних дел или других подразделений, то политика государства, которая сейчас установлена, что они уголовные дела в отношении сотрудников как подозреваемых не возбуждают, то они бы собирали материал.
Если они утверждают, что это не сотрудники органов внутренних дел, а просто, скажем так, разборка между обычными гражданами, они точно однозначно при наличии таких оснований о совершении преступления, то бишь убийства, должны сразу же возбудить уголовное дело. Если они его не возбуждают, это уже подтверждает, по крайней мере, то, что это были сотрудники органов внутренних дел, которые его и убили. Таксама вядома пра тое, што спадара Рамана збівалі, калі ён знаходзіўся ў цэнтральным РУС. Прынамсі, такія ёсць таксама сведчанні. То бок для расследавання было б патрэбна апытаць міліцыянтаў цэнтральнага РУС, паглядзець камеры відэаназірання, што адбывалася ў пастарунку. Да, конечно, они обязаны это сделать. И более того, когда в дежурную часть помещают для дальнейшего, скажем так, транспортировки, дальнейшей в какой-либо там типа ЦИП или СИЗО или так далее, они должны провести осмотр человека, уточнить, нуждается ли он в медицинской помощи. И если такая нужда необходима, то вызывается скорая помощь. Потому что за сохранность жизни несет дежурная ответственность. Оперативный дежурный, который находился на дежурных сутках, понес ответственность, несет сейчас ответственность за то, что он принял этого человека избитого и без оказания медицинской помощи, а также несет полную ответственность по закону за то, что с этим человеком происходило в здании РОВД, несмотря даже на то, кто его там избивал, он этого человека или нет, и за его жизнь и здоровье при передаче уже в транспортировку в места лишения свободы, там, или ЦИП, или СИЗО, или так далее. Я так разумею, што для таго, каб устанавіць прозвішча і імя, як мінімум дзяжурнага ў цэнтральным РУС у гэты час, гэта не такая вялікая праблема тэарэтычна для следчых. Нет, для Следственного комитета это вообще не проблема, потому что сотрудник Следственного комитета один, как минимум, всегда в здании РОВД на дежурстве вместе с этим оперативным дежурным в составе следственной оперативной группы находится. То есть он подчиняется в этот момент дежурному РОВД и должен по всем этим выездам ездить. То есть он знает, кто в это дежурные сутки находился на дежурстве. Он знает, кто нес суточное дежурство вместе с ними, сотрудников милиции в здании. То есть они все там пересекаются и встречаются. Спадар Андрэй, вось такое затрыманне, таксама такое збіццё, якое прывяло да смерці. Як это кваліфікуецца паводле дзейнага крымінальнага кодексу і якое максімальнае пакаранне магчыма? Быстрее всего, чтобы причинить такие телесные повреждения в голове, это квалифицируется с особой жестокостью, 139. То есть это даже не первая часть. Все, что после первой части, имеет, скажем так, и смертную казнь наказание. Но если это были сотрудники органов внутренних дел, то с учетом политической ситуации происходящей и того, если изменится власть, то это будет даже больше не по этим статьям квалифицироваться, а больше как геноцид, потому что там ответственное лицо не только то, которое убило. А если в общем всех убитых посчитать, это кто-то отдал преступные приказы, скажем так, о погашении максимально жестком всех этих митингов. То есть это уже геноцид народа, то есть это уже немножко международные составы и так далее, и так далее. Но это надо сидеть, анализировать, и, к сожалению, 12 секунд видео нам недостаточно для того, чтобы оценить полностью всю ситуацию. На месте там сотрудники, они, конечно же, все видели, и я даже знаю, что быстрее всего они понимают и знают, кто это совершил. Но ответственное лицо просто, может, переведут, уволят, скроют и так далее, а может и будет продолжать даже работу. Геноцид – гэта сапраўды такое абвінавачанне, якое сустракаецца хутчэй, часцей у міжнародных судах, чым у нейкіх нацыянальных органах. То бок, усё ж такі, зноў-такі тое, пра што гаворыцца ўжо месяцамі, тэарэтычна суд і расследаванне магчыма таксама і за мяжою такіх злачынстваў. Мы как раз над этим работаем и пытаемся совместными усилиями, это и Светлана Тихановская, и остальные наши деятели пытаются максимально с учетом всех своих возможностей продвинуть эту идею, потому что это максимально сейчас действенная процедура воздействия на силовиков внутри системы. Потому что они сейчас считают, что они пока удерживают эту власть, этот режим, они, то есть под защитой полной.
Но как только они поймут, что они и покинуть страну не смогут, и когда все изменится, их будут преследовать, когда власть поменяется, она рано или поздно поменяется все равно, это немножко будет уже другой расклад сил. Тут пытанне такое, што калі па імені і прозвішчы канкрэтны першы амонавец ці іншы супрацоўнік будзе, калі нават не асуджаны, то прынамсі аб'яўлены як падазраваны ў рамках нейкага міжнароднага суда, то нават гэта ўжо можа зарушыць ситуацию. Я вам скажу так, что это был не ОМОНовец. Это были другие немножко структуры, которые передаются в гражданскую форму одежды, ОМОН так не действует. То есть, ну, это были сотрудники, скажем так, но пока мы еще пытаемся выяснить, анализируем, поэтому если у кого-то какая-либо информация есть, нам не обязательно именно нам сообщать, просто необходимо, чтобы она попала в СМИ. И проведя уже свой анализ, мы сможем, по крайней мере, сказать, какое подразделение это было. Нагадайце, калі ласка, вось як сведкі і як тыя людзі, якія могуць валодаць пэўнай інфармацыяй, як яны могуць звязацца найпрасцей і найбольш бяспечна, каб прадаставіць свае сведчанні і пэўныя доказы, імёны і прозвішчы, можа быць, таксама назваць тых, хто зрабіў гэта злачынства? Телеграм-канал Байпол, и также там указаны наши контакты, куда нам можно писать. То есть ОСБ Байпол — это уже сам ник аккаунта, и телеграм-канал Байпол, где мы уже результаты, часть своего расследования публикуем. Или же другую информацию, которую оперативно мы смогли получить. То есть о количестве пострадавших людей за август, обратившихся в медицинские учреждения, ну и так далее. Там указаны все наши контакты, как можно с нами связаться, и, в принципе, все эти системы защищены. Мы знаем, как это можно прослушать, поэтому мы все сделали для того, чтобы нас не могли никоим образом прочитать, кто к нам обращается, и отследить это. Дзякуй вялікі, спадар Андрэй Астаповіч, кіраўнік ініцыятывы Байпол, аб'яднання сілавікоў Беларусі, які займаецца таксама расследаваннем злачынстваў з боку прадстаўнікоў сілавога блоку. Спадарства, калі у вас ёсць нейкая інфармацыя пра тое, хто мог датычны быць да смерці, да забойства Рамана Бандарэнкі, калі ласка, дасылайце гэтую інфармацыю, у тым ліку ў ініцыятыву Байпол, якая збірае доказы, каб злачынцы не сышлі без пакарання. Сястра ж загінулага Рамана Бандарэнкі распавяла пра ягоную смерць. Яна падкрэсліла, што ў нашай краіне людзі безабаронныя, і яна проста не можа маўчаць. Сегодня вечером стало известно, что моего брата не стало. Он умер в больнице скорой помощи после того, как пролежала практически весь день в реанимации. Вчера произошла потасовка на площади Перемен, всем известной. Рома никого не провоцировал. Это я знаю точно со слов свидетелей, и притом не одних. Все, что с ним произошло, это произошло уже после площади Перемен, это я знаю. Вот. Я записываю это видео для того, чтобы большое количество людей узнало о том, что происходит в этой стране, что люди абсолютно беззащитные. Я очень надеюсь на правоохранительные органы, что они возбудят уголовное дело. Рома человек очень спокойный. Он никогда не лез ни в какие конфликты. Даже в семейных отношениях он был очень спокойный и воспринимал все всегда с положительной стороны, с юмором.
Я очень надеюсь на то, что справедливость восторжествует. И те, кто действительно с ним это сотворил, они понесут наказание по настоящему закону. Ну, нам сказали, что в больницу сейчас смысла нету ехать, нас к нему не пустят. Сказали завтра звонить и узнавать. Наверное, я так понимаю, судебная экспертиза будет какая-то. И нам скажут какие-то результаты уже. Ну, пока не знаю. Пока мы просто переживаем это горе. Ну, я связалась с адвокатом. То есть мы заключили договор, все. Будем делать все возможное, что в наших силах. Я была с тетей Леной, это мой двоюродный брат. Я была с тетей Леной в этот момент, я ехала за ней, чтобы отвезти ее в больницу. То есть она сегодня туда-сюда, она ездит постоянно туда в больницу, решает вопросы какие-то. С ним была в реанимации, там на определенное время ее пустили к нему. Вот, и она отлучилась ненадолго, я сейчас ехала за ней, чтобы завезти ее обратно в больницу и, возможно, попасть в реанимацию вместе с ней. И все вокруг начали звонить, и журналисты, и друзья, и, ну, в общем, все, кто в курсе этих событий, начали звонить и узнавать, правда это или нет. Я сказала тете, чтобы она позвонила в больницу, потому что говорят, что везде пишут, что он умер. Она позвонила и сказали, что это правда. То есть, в общем-то, мы узнали это не первые. Яшчэ раз хацеў бы выказаць спачуванне ўсім блізкім, усёй сям'і Рамана Бандарэнкі, які загінуў за Беларусь. Таксама каталіцкі біскуп Юрый Касабуцкі толькі што абвесціў, што заўтра у Менскай архікатэдры а палове на 7 вечара а 18:30 будзе святая імша за спачылага Рамана Бандарэнку. І біскуп, які цяпер кіруе дыяцэзіяй у Менску узамен за Тадеуша Кандрусевіча, мітрапаліта, якога не пускаюць у Беларусь, запрашае ўсіх ахвотных прыйсці заўтра ў касцёл на плошчы Свабоды а 18:30, каб памаліцца, хто мае жаданне за Рамана Бандарэнку. Сапраўды вельмі цяжка назіраць вось сведчанні стрыечнай сястры, як мы толькі што чулі. Яшчэ учора ўсё было днём у парадку. Быў чалавек, які меў 31 год, які быў таленавіты, добра праяўляў сябе ў розных сферах і скончыў акадэмію мастацтва, і таксама быў як менеджер, быў кіраўніком крамы. Цікава, што таксама нават калі служыў у войску, то служыў вось у гэтай частцы 3214 спецназу ўнутраных войскаў. То бок чалавек быў у розных сферах вельмі таленавіты і быў сумленны, што паказвала яго пазіцыя, калі ён выйшаў абараняць чырвона-белыя стужкі. І вось чалавека гэтага проста няма сярод нас, няма цяпер на беларускай зямлі. І таму вельмі важная вось гэтая ініцыятыва байпол, это тое, што аб'яднанне беларускіх сілавікоў, якія маюць сумленне і маюць гонар, якія сапраўдныя беларусы. Вельмі важна, што усе гэтыя злачынствы яны фіксуюцца, вельмі важна, што ствараецца нейкая структура і падмурак, што гэта не сыдзе проста так, і гэта не схлыне як вада, што сапраўды застанецца тое, на чым мы зможам будаваць новую краіну і будаваць справядлівасць. Гэта вельмі важна. А сёння вельмі важна праўдзівая інфармацыя, вельмі важна супрацьстаяць таксама прапагандзе. Я ведаю, што зараз дзесяткі тысячаў глядзяць наш стрім і спадзяюся, што кожны з іх, альбо прынамсі, хто мяне чуе зараз, паставіць лайк, распаўсюдзіць гэтае відэа і будзе гэта таксама свой унёсак зробіць у распаўсюд праўдзівай інфармацыі, бо гэта зараз вельмі важна, таму што мы, Вітаўт, уже з табой размаўлялі пра тое, што ў адказ на гэтыя падзеі трагічныя
апарат дзяржпрапаганды можа зараз пачаць такую хлусню будаваць і карміць ёй беларусаў, ствараючы нейкую там постпраўду, ствараючы фейкі, ствараючы усяляк спрабуючы збіць з панталыку і пасеяць сумнева. Сумневаў тут быць не можа. Чалавек загінуў за Беларусь, яго мэтаскіравана забівалі. Мэтаскіравана забівалі, і цяпер абавязак беларусаў, каб гэта ўсё не мінула, сапраўды, як ты кажаш, каб гэта не схлынула проста як вада, нейкая хваля эмацыйная паднялася, а потым зноўся вернуцца да сваіх заняткаў. Усё будзе як заўсёды, гэтага не павінна здарыцца. Мы павінны трымаць вось гэты гонар і годнасць, хаця б нават дзеля Рамана, у тым ліку, а таксама дзеля Александра Тарайкоўскага, дзеля Геннадзя Шутава, дзеля Александра Віхора і іншых загінулых вось у гэты час з рук карнікаў па сутнасці. Таксама вось я гаварыў пра ініцыятыву, тое, што біскуп Юрый Касабуцкі каталіцкі запрашае ў каталіцкую катедру заўтра на 18:30 на імшу за загінулага Рамана Бандарэнку. Таксама ёсць ініцыятыва заўтра 12:00, каб па ўсёй краіне людзі спыніліся вось у хвіліне маўчання, каб спыніліся машыны, каб спыніліся людзі ў руху, тыя, хто ўсё ж такі яшчэ ходзіць на працу, каб яны таксама там усталі за сваіх месяцаў, памаўчалі. Машыны, зрэшты, могуць таксама такі сігнал зрабіць, гэта таксама выглядае вельмі годна і памятна. Напрыклад, вось у Варшаве у кожную гадавіну варшаўскага паўстання ёсць гэта сірэна на ўвесь горад. Падобная практыка ёсць, напрыклад, у Ізраілі, калі яны шануюць сваіх загінулых. І падаецца, вось таксама такая ініцыятыва, каб уся краіна, тыя, хто можа, сталі ў цішыні, а тыя, хто мае тэхнічную магчымасць, так загудзелі ў памяць пра святую памяць Рамана. Вельмі вартая ініцыятыва і варта зноў-такі, каб гэта ўсё проста не забылася. Ну, ведаеш, гэта такая ідэя агульнанацыянальнай жалобы, якая будзе неафіцыйная, таму што вядома, што ўлады нічога не будуць рабіць, каб ушанаваць памяць загінулага. Толькі мы, беларусы, можам паказаць сваякам, паказаць самім сабе, што гэтая смерць не была дарэмнай, што мы памятаем і што мы не дазволім, каб нас забівалі, каб нас збівалі, з нас здзекаваліся, і гэты жах урэшце скончыцца. Жах павінен скончыцца. Здавалася, што пасля смерці Александра Тарайкоўскага ў сталіцы, калі на развітанне з ім у раёне станцыі метро Пушкінская, дзе ён загінуў, прыйшло некалькі тысячаў чалавек, і тады яшчэ не было так усё пэўна, адважна. Яшчэ 2 дні таму там стралялі ў людзей па сутнасці. І людзі ўсё адно тады адважна выйшлі, і здавалася, што гэта канец, гэта будзе апошняя ахвяра. Аднак бачым, што вось тыя узурпатары, яны спрабуюць узяць рэванш, яны не спыняцца хіба ні перад чым, каб утрымаць гэтую уладу. І як яны рашучыя ў сваёй зле, так і нармальным людзям трэба быць рашучым і адважным у добрым, у дабры, у тым, каб адстойваць уласна свабоду, каштоўнасці, не даваць сваіх у крыўду, у тым, каб проста заставацца нармальнымі людзьмі. Вось гэтая упартасць, мне падаецца, упартасць у ідэалах, упартасць у гэтых арыенцірах да свабоды, да годнасці, гэта павінна ва ўсіх нас заставацца і натхняць. Ведаеш, што я яшчэ заўважыў апошнімі днямі незвыклую такую актыўнасць беларускай генпракуратуры ў сацыяльных сетках. Яны пачалі посціць проста кожны дзень пра крымінальныя справы ў дачыненні беларусаў. Там хтосьці кінуў картонную коробку міліцыянта, хтосьці напісаў штосьці ў сацыяльных сетках, неяк абразіў, хтосьці штурхнуў і гэтак далей. Узбіжаюцца крымінальныя справы, вядзецца пераслед. Людзі могуць трапіць на рэальныя тэрміны. Але ўсё ж такі, нягледзячы на ўсе гэтыя гады, якія кіруе Александр Лукашенко, я ведаю, што я перакананы, што ў генеральнай пракуратуры у тым ліку сядзяць не дурныя людзі, яны бачаць, што адбываецца, і яны ведаюць значэнне слова люстрацыі. Я перакананы, што калі адбудзецца гэты пералом, калі ён ужо не адбыўся, то мы пабачым шмат інфармацыі, якую сабралі самі праваахоўнікі на сваіх, так бы мовіць, паплечнікаў, якія тварылі і твараюць зараз гэтыя злачынствы. Я перакананы, што ніякія маскі не дапамогуць застацца ананімнымі ўжо проста таму, што такую інфармацыю збіраюць і самі міліцыянты, тыя, хто не хоча праглынуць вось гэты гвалт,
але не мае адвагі альбо з нейкіх з іншых прычынаў не звальняецца, здаваць і дапамагаць тым, каб асудзілі вінаватых будуць і тыя пракуроры, якія цяпер шыюць справы на невінаватых беларусаў, а тыя, хто незаконна будзе асуджаны альбо асуджаны цяпер, я перакананы, яны выйдуць хутка на свабоду. Спадарства, яшчэ раз нагадаю, што вось гэтая ініцыятыва ёсць у памяць пра Рамана Бандарэнку, каб заўтра апоўдні о 12 гадзіне па сутнасці спыніць краіну ў хвіліне маўчання, каб машыны засігналілі ў клаксоны па ўсёй краіне, спыняючыся ў памяць пра героя Беларусі Рамана Бандарэнку. Таксама заглядаю вось літаральна ў каментары, што пішуць беларусы, якія глядзяць зараз у тым ліку нашу трансляцыю, і проста разрываюцца каментары вось ад такіх заклікаў. Зноў страйк, забастоўка, спыняем краіну, павінны быць рашучымі, мы не можам адступіць. І сапраўды вось можа і гэта ёсць такое вырашэнне, каб проста, як тады ў жніўні быў гэты эмацыйны парыў, тысячы рабочых выходзілі на ўсіх прадпрыемствах, аднак тады штосьці ўдалося недзе забалтаць, хаця Лукашенко нават крычалі ў вочы «Уходзі» і застрэліць. Але тады ўдалося чамусьці забалтаць, людзі штосьці, можа, думалі, што больш разумна павядзецца атачэнне Лукашэнкі. Спадарства, не павядзецца. Тут толькі ўсё залежыць ад рашучасці. І вось гэтыя заклікі, якія ёсць таксама ад беларусаў, якія глядзяць вось нас, іх не такі парыў, што трэба з гэтым усім скончваць, трэба сапраўды аднаўляць сабе краіну. Мне падаецца, што гэта сапраўды заклікі дарэчныя, яшчэ раз, для таго, каб вось усе гэтыя смерці не былі дарэмнымі, каб мы здабылі сабе свабоду. Людзі сёння спрабавалі не прапусціць гэтак званых сілавікоў на плошчу пераменаў, крычалі ім фашысты. Давайце паглядзім вось гэты момант, як гэта адбывалася. Они уже начали праздновать победу. Лавров уже пишет, рассасываются протесты, пришли к переговорам. Крыса Воскресенский будет там говорить, что он нашего имени говорит. Вы с этим согласны? Нет! Я всех вас прошу, в ближайшие дни каждому знакомому, кому тяжело, кому лень, кому холодно, подойти и сказать: выходите в это воскресенье. Они думают, что из-за того, что людей избили, 1000 человек запаковали, мы испугаемся. Мы испугаемся? Нет! Я вас всех прошу, выходите. Кто смелый, кто не смелый, кто убегает, кто хочет там бросаться куда-то. Любой человек, кто как может, выходите и не сдавайтесь. Пожалуйста, вот от всего сердца прошу. Мы спынім гэты фашызм, скандуюць беларусы, а таксама гавораць: «Рома – наш герой». Суайчыннікі нясуць з нічыі кветкі ў двор пераменаў. Квартал, дзе памёр Раман Бандарэнка. Народны мемарыял, які паўстаў у апошнія гадзіны, вашай увазе. Беларусь!
Рома, наш герой, сапраўды няма ніякіх пытанняў, як будуць называцца вуліцы ў беларускіх гарадах. У нас вельмі шмат назваў недарэчных, якія засталіся з Савецкага Саюза і названыя неўраджэнцамі Беларусі, людзьмі, якія не мелі дачынення ніякага да Беларусі, а часта нават увогуле былі супраць нашай краіны, супраць нашага народу, незалежнасці, былі такімі шкатамі, як цяпер вось ходзяць у чорным, толькі тады, ды зрэшты цяпер яны забіваюць. Але вось гэтая памяць, яна будуецца на нашых вачах, але зноў-такі хацелася б, каб ўсё ж такі не было такіх нагодаў, каб мы ўсё ж такі, каб не было, каб было менш крыві, каб не было гэтых ахвяраў. Мы хочам ўсё ж такі, каб як мага хутчэй мы вызвалілі вось нашу краіну. Так, абсолютно з табой згодны, і я перакананы, што у Беларусі будзе хутка больш герояў, і я вельмі спадзяюся, што гэта не будуць героі, якіх мы мусім аплакаваць, што гэта будуць героі, якія павядуць народ за сабой, якія дапамогуць Беларусі змяніцца, якія дапамогуць не дапусціць больш крыві, але зрабіць так, каб Беларусь стала свабоднай ад лукашызма, стала свабоднай ад дыктатуры і ад усяго гэтага беззаконня, якое цяпер мы назіраем. І вось калі мы зараз глядзелі відэа, як міліцэйскі аўтобус не прапускалі людзі, я падумаў, цікава, што адчуваюць тыя міліцыянты, якія сядзяць зараз за гэтымі зацемненым шклом і баяцца нават высунуцца адтуль. Невядома, колькі іх там 1, 3 альбо 15, але я перакананы, што пабачыўшы натоўп вакол сябе, адзінае, што яны маглі адчуваць, гэта страх. І гэты страх недарэмны, таму што людскі гнеў, ён проста зараз павышаецца з кожнай гадзінай, з кожным новым чалавекам, які даведаўся пра смерць Рамана. І я перакананы, што гэтая смерць не была дарэмнай. Ёсць гнеў, як то кажуць, справядлівы і несправядлівы, і гэта абсалютна гнеў справядлівы. І калі б сапраўды гэтыя міліцыянты высунуліся толькі з гэтага буса і атрымалі паводле справядлівасці, я думаю, ніхто б гэтых людзей не асудзіў. І бо ўсё ж такі ёсць вось гэтае дабро і зло, і мы разумеем, што часам сапраўды і дабро таксама павінна умець сябе абараніць. Так, абсолютно з тобой згодны. Толькі вось, конечно, не хочется, каб разлівалася кроў, калі ўжо трэба пакараць гэтых так званых міліцыянтаў, якія робяць злачынствы, то гэта мусіць быць справядлівы і законны суд і, адпаведна, справядлівае пакаранне. Я думаю, што на нейкіх сіняках гэта не мусіць заканчвацца, это мусіць быць рэальныя тэрміны для тых, хто дапусціўся злачынстваў. Але вось усё ж такі рашучасць гэта вельмі важна для любых пераменаў, бо калі няма рашучасці, тады заўжды можна забаўбатаць людзей, можна штосьці там недзе нейкі там заробак кінуць і а што я зраблю, у мяне дзеці і гэтак далей, пачынаюцца вось гэтыя адгаворкі. А рашуча, як выходзілі ў жніўні рабочыя, і калі б яны тады, напрыклад, запатрабавалі, каб кіраўніцтва альбо ты з намі, альбо цябе тут няма, альбо мы выбіраем сабе новага начальніка. Хто цябе ўвогуле прызначыў, ты кіраўнік заводу, ты ўвогуле не з людзьмі. Таму і гэта важна, мне здаецца, каб людзі былі ўсё ж такі больш рашучымі, каб яны не баяліся, калі яны кажуць ужо А, каб яны казалі Б, каб яны прымушалі, бо ёсць канстытуцыя. І паводле канстытуцыі беларускі народ гэта адзіная крыніца ўлады. І людзі маюць права патрабаваць, каб гэтыя начальнікі на заводах, каб гэтыя выканкамаўцы, якіх невядома хто як, вядома хто, адзін чалавек прызначае, каб яны выбіралі, каб яны альбо пісалі прашэнне аб адстаўцы, альбо яны вывешвалі чорны-белы сцяг над выканкамам і проста далучаліся да народнага гэтага руху, бо іначай гэта, здаецца, ніяк і не выправіць. Но паглядзі, вось калі адразу пасля выбараў пачалася гэтая хваля пратэстаў, я ўзгадываю сваю родную горадню, калі там мясцовыя ўлады вырашылі пайсці на пэўныя перамовы, гэта было вельмі з апаскай, асцярожна, але штосьці было нават як дазволеныя мітынгі, нейкія там лесні круглыя сталы. Гэта ўжо было сведчаннем, што такія людзі нават у вертыкалі ёсць,
Таму што ім далей жыць у Беларусі, ім далей жыць з гэтым народам. Лукашенко можа спакоя валізку і уляціць куды-небудзь в Сочи, в Ростов, ці яшчэ невядома куды, а гэтыя людзі нікуды і не дзенуцца, куды ім бегчы. Што, кідаць свае сем'і, свой дом? Сапраўды так і ёсць, цяпер час выбару, і кожны павінен зрабіць гэты выбар. Дзякую вялікі, зміцер, што гэты трагічны вечар таксама быў у нашай студыі спадарства. Сёння для вас у студыі працаваў Вітаўт Сіўчык. Сумуем яшчэ раз, памятаем пра героя Беларусі Рамана Бандарэнку, выказваем спачуванні і пабачымся ў наступных эфірах. Будзем далей сачыць і асвятляць, што адбываецца ў нашай краіне. Снимайте милицию! Что вы хотите? Смерть у выніку збіцця. Беспрэцэдэнтны гвалт сілавікоў. Крымінальная справа, можа быць, і будзе ўзбуджана, хаця я сумняюся таксама, што на этапе праверкі это все скончыцца. Спецаперацыя з здыманнем майткоў з уварваннем у кватэры. Аблава ў жыллёвым комплексе «Каскад» у Менску. Юридически заходить в квартиру, взламывать двери с помощью там каких-то спецсредств фактически недопустимо. Я не знаю, куда смотрит там прокуратура, куда смотрит там Следственный комитет. Помста настаўнікам, нязручнасці вучням. Сельская школа не даравала забастовки. Я понимала, что это может привести к каким-то последствиям. Но совесть моя не позволяла молчать, поэтому я не смогла. Снимайте! На плошчы перамены ў Менску невядомыя ў балаклавах збіваюць Рамана Бандарэнку. Ён выказаўся супраць зразання бела-чырвона-белых стужак. Узник конфликт. Вчера приехали в очередной раз так называемые ябатьки. Их уже было больше. Под прикрытием 4 автобусов тихарей. Автобусы тут где кто затихарились, спровоцировали конфликт. Полезли в драку молодому человеку, кроме, который здесь был какое-то время на площадке. Но начали волтузить, я так понял, мешались уже тихари. С двух сторон вот отсюда вот побежали люди в гражданской одежде и начали двух пацанов просто укладывать на плечи. Один человек убежал, второй человек, который Роман, вот здесь вот его уложили, взяли 3 человек за руки-ноги и унесли вот туда вот в бус. У пачатку першай гадзіны непрытомнага мужчыну прывезлі з управлення ўнутраных спраў цэнтральнага раёну ў шпіталь хуткай дапамогі. У карцы агляду зазначана: цяжкая закрытая чэрапна-мазгавая траўма, вострая субдуральная гематома на галаве, кровазліццё ў мозг, траўмы мягкіх тканак. Стан цяжкі. У аперацыйную Роман трапіў у коме. Мы информацию сообщаем тут только близким родственникам. Мать в палате находится. Жена должна приехать вроде по имеющейся у меня информации. Сейчас будет большой консилиум. Матери будет доложена ситуация. Связывайтесь с ней, получайте информацию о состоянии у матери или у близких родственников. Мы не можем сообщать посторонним медицинскую информацию. Прэс-служба МУЗ Беларусі ў тэлеграм-канале сцвярджае, што гэта быў дваравы канфлікт і канфрантацыя поглядаў. Маўляў, адныя вывешваюць, малююць і наклейваюць несанкцыянаваную сімволіку, а іншыя ж неабыякавыя грамадзяне спрабуюць аднавіць парадак і не дапускаць парушэнняў правілаў добраўпарадкавання. А з наступствамі гэтых канфліктаў разбіраецца МУЗ. Аднак суседзі не сумняюцца. Раман Бандарэнка пацярпеў менавіта ад сілавікоў. Я уже тут такого навиделась, ну вот
Вот честно. Степана хватали, несли вот так же вот на руках. Только люди, правда, были в форме. Ребят, мусор выносили, их занесли, завезли в РОВД, правда, отпустили. Сколько можно? Отсюда его, насколько я знаю, уводили еще, он был в сознании, на своих двоих. То есть все, что с ним произошло, все диагнозы, это все последствия, не знаю, либо ВУЗ, либо РОВД. Праваабаронцы сумняются, что милиция распачне криминальную справу и знойдзе злачынцаў. Криминальная справа, может быть, и будет взбуджена, хотя я сумняюсь так само, что на этапе проверки это все скончится. Але я нам хочу, что все будет припынено за неустановлением особы. Я повторюсь, что я думаю, что не будет знойдены те, кто это сделал. Роману Бандарэнку быў 31 год. Ён закончыў акадэмію мастацтваў, служыў ва ўнутраных войсках. Апошнім часам працаваў дырэктарам адной з сеткавых крамаў. Апошняе, што ён паспеў напісаць у дваровым чаце, я выходжу. Ігор Станкевич, Белсат. Слёзы, агіда, крыўда, але адчуванне, што ты не адзін. Праз цэнтр ізалявання правапарушальнікаў і ізалятар часовага ўтрымання на Акрэсціна сёлета прайшлі тысячы праціўнікаў Лукашэнкі і тыя, каго карнікі хапалі без разбору. Сидел в скверике на лавочке в час дня. Вот. И вчера был суд, дали 15 суток. Свидетель его не узнал, но все равно никого это не интересует, дают сутки. Ад нядзелі да чацвярга затрыманыя чакалі на перадачы. На вачах у вышыхтаванай ад раніцы чаргі у адзіны на тыдзень дзень перадач 8 аўтазакаў з вязнямі вывезлі з Акрэсціна. Невядома каго і невядома куды. У Жодзіна ці Баранавіча. Старэйшы брат акардэаніста групы Рэха Ігара Асідчанкі кажа, што сваякам дагэтуль невядомае месцазнаходжанне двух удзельнікаў гурта, затрыманых падчас выступаў у дварах. Списков никаких, информации никакой, везде звонишь. Никакой информации. То есть сейчас мы стоим и надеемся, что они все-таки здесь. У іншым выпадку застануцца без дапамогі з вольнага боку. У сем'ях лічаць, што перавозка вязняў без інфармавання блізкіх – спосаб псіхалагічнага здзеку, як і ўтойванне інфармацыі пра знаходжанне. По 102 на следующее утро сказали, что он в Жодине. Утром в списках Жодина в понедельник его не было. Нашли в списках ИВС. Во вторник утром в списках ИВС его не было. Нашли в ЦИП. Ну вот сейчас стоим и ждем, будет ли он в ЦИП. Возможно, эта экскурсия продлится дальше. Падобным чынам ганялі па ізалятарах і Яніну, якая шукае 25-гадовага брата, які атрымаў 15 сотняў. Просто считаю издевательством не только над задержанными, но и над родственниками в целом. Яніна не ведае абставінаў затрымання брата. Побач маладзёны, якія бачылі затрыманне таго, каму прынеслі перадачу. Очень нужны средства гигиены, влажные салфетки, потому что лысо не водят, если водят в ледяную воду. Прогулок тоже формально нет. Еда невыносимо вкусная, поэтому лучше всякие сухофрукты, еще что-то, чем можно добавить какого-то вкуса. Ранее перадаць вязням усё неабходнае можна было кожны будні дзень ад 14 до 16 гадзіны. Аб'яву пра змену графіку перадач адміністрацыя вывесіла ў панядзелак пасля маршу вызвалення палітвязняў, удзельнікі якога прайшліся шэсцем да ізалятару на Акрэсціна. Скандавалі «Выпускай», «Караева пад суд», «Жыве Беларусь». На сценах ЦІП пакінулі партрэты загінулых удзельнікаў пратэстаў і чырвоны надпіс «Фашысты» на плоце установы. Юлия Тяльпук, Белсат. Столица Беларуси. Жыллёвы комплекс «Каскад» каля метро «Молодежная». Ранняя раніца. У двор і побач заехала адразу шмат мікрааўтобусаў з людзьмі ў чорнай форме і масках. У руках у іх спецінструменты.
Каскадаўцы бачылі тут міліцыю не раз, але звычайна менш, распавядае жыхар таго ж двара Дмитрий Кучук. Примерно 5-6 бусов реально заезжало на Каскад, хотя они не смогли этого сделать, потому что были перекрыты шлагбаумами. И, значит, они припарковались на районе Скриганова, и началась облава на жителей этого микрорайона. Начали взламывать двери к активистам, которые, значит, вывешивают там национальные стяги. Кувалды і адмысловыя дрэлі спецназаўцы ўзялі з сабой, каб трапіць і да тых, хто быў назіральнікам на прэзідэнцкіх выбарах. Білі нагамі ў дзверы, паказвалі пастановы аб ператрусах, але браць у панятыя суседзяў забаранялі, бо мелі сваіх правераных. У міліцыі пацвердзілі, што выслалі пару дзясяткаў байцоў у Каскад. Працаўнікамі міліцыі праводзяцца аператыўныя мерапрыемствы, ўсё ў межах заканадаўства. Але галоўнай мэтай міліцыянтаў, як аказалася, быў вось гэты мастацкі аб'ект. Вялізныя бел-чырвона-белыя маяткі, нацягнутыя між дамамі ў знак пратэсту. Напротив областного ГАИ вот такая вот красота. Снимай трусы, как говорится. Міліцыянты доўга былі на даху, спускалі спецыяльную кошку на тросе, каб зашапіць вяроўку з майткамі. У рэшце рэшт ім гэта ўдалося. Бабе свае падариш, блядь. Аман украл трусы. Каскадаўцы не толькі жартавалі над міліцыянтамі, якія патрацілі цэлы дзень на майткі, але і абмяркоўвалі план новых пратэставых перформансаў. Раней яны змантавалі музычнае відэа папярэдніх няўдалых спробаў міліцыі перамагчы майткі. Каскад был всегда очень активным мини-полисом. Вот там всегда проходили перформансы, люди собирались, значит, на чаепитие, там, на разного рода мероприятия. И, конечно, власть сейчас в той ситуации революционной, в которой находится страна, в принципе, пытается репрессиями подавить всю эту активность в такую гражданскую, непосредственно в мини-полисах, либо там микрорайонах. На імпрэзы і бел-чырвона-белае афармленне двара міліцыянты і людзі ў масках рэагавалі рэгулярнымі рэпрэсіямі. Прыязджалі з гумавымі дубінкамі і драбавікамі, каб выгнаць жыхароў са двара. А Міністэрства надзвычайных сітуацыяў выпісала каскадаўцам 100 000 рублёў штрафаў за вывешванне сцягоў. Большасць жыхароў комплексу – сярэдні клас. Ярослаў Сцешык, Белсад. Беларусы, пацярпелыя ў часе мірнага пратэсту, цяпер сутыкнуліся з новаю праблемаю – немагчымасцю скарыстацца з уласных рахункаў. На іх следчы камітэт наклаў арышт праз атрыманне фінансавага падтрымання. Сергей быў затрыманы 11 жніўня і моцна збіты ў фрунзенскім РУ ў Сменску. Прайшоў праз катаванне на Акрэсціна. Ад кампаніі BY Help ён атрымаў ля 1300 беларускіх рублёў дапамогі на рэабілітацыю, лекі і выдаткі на жытло, бо на той час меў праблемы з працаю. Цяпер жа Сергей апынуўся ў шэрагу тых, каму банкі заблокавалі рахункі. Вчера утром ехал на работу и увидел в интернете статью Тутбайт о том, что начали блокировать счета людям, которые получили помощь от BuyHelp. Вот. И я зашел в интернет-банкинг и увидел, что мой счет заблокирован. Сергей на параду кампаніі BY Help пачаў разбірацца ў прычынах блакавання дзеючага рахунку, бо і надалей мае патрэбу ў сродках на лекаванне. Сказали, что мы не можем вам предоставить никакой информации. Если хотите более подробно, приезжайте в банк и разбирайтесь. По телефону не можем ничего сказать. Праваахоўныя органы зарыштавалі рахункі людзей, якія атрымалі падтрыманне ад BY Help, бо распачалі крымінальную справу ў дачыненні аднаго з суарганізатараў кампаніі Алексея Лявончыка. Прычына – дзейнасць кіраваную быццам бы дэстабілізаваць грамадскі парадак. Сам Алексей тлумачыць гэта ўсё наступным чынам. Такое рабіла Венесуэла, такое рабіла Бірма, такое рабіла, я не буду называть Паўночную Корею, бо там няма банкаўскай сістэмы як таковой. Але гэта рабілі тыя рэжымы, які, в прынцыпе, былі паўнавартаснымі вайсковымі дыктатурамі. І, шчыра кажучы, грошы, якія знаходзяцца на рахунках у беларускай банкаўскай сістэме,
Яны не абароненыя зараз нічым. Да гэтай самай думкі схіляецца і старэйшы аналітык Альпары Еўразія Вадзім Еосу, беручы да ўвагі досвед ціску на Белгазпромбанк, калі пацярпелі звычайныя кліенты. Сейчас мы столкнулись с тем, что без решения суда по письму правоохранительного органа любого вкладчика можно либо лишить денег, либо нарисовать у него на счету минус. То есть прецедент, что называется, создан, и теперь любому человеку надо задумываться, хранить ли в банке деньги. Калі пры накладанні арышту на рахункі банкі не могуць не выканаць распараджэнне следчага камітэту або дэпартаменту фінансавых расследаванняў, то са стварэннем адмоўнага балансу ўзнікаюць пытанні якраз да банкаўскай сістэмы. Если у меня с банком нет кредитного договора, если у меня нет овердрафта, если у меня обычный текущий счет, который не предусматривает минуса, то каким образом этот минус образовался? Нягледзячы на няпростае становішча, кампанія BY Help намерена і надалей дапамагаць людзям. Пакуль для нас прыярытэт гэта стварыць менавіта стварыць мануал па праўнай кшталту, праўнай дапамогі. І нумар 2 гэта дапамога для тых, хто зусім застаўся без грошай, у сэнсе працы з іншымі ініцыятывамі. Сустваральнік кампаніі Алексей Лявончык нагадвае, што кампанія BY Help скіраваная быць пасярэднікам паміж тымі, каму патрэбнае падтрыманне, і тымі, хто можа дапамагчы. Утварэнне ж гэткага кшталту фонду сталася магчымым дзякуючы салідарызацыі беларускага грамадства. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Малады спецыяліст Александр Крушаў трапіў у сельскую школу аграгарадка Добрая па мэтавым накіраванні. Больш за 2 гады настаўнік вучыў дзяцей матэматыцы ды інфарматыцы. А 26 кастрычніка Александр абвесціў аднадзённую забастоўку. В нашей местности, возможно, от дальнейшей нашей забастовки смысла бы такого и не было. А дети страдают. То есть у нас учителей немного. Мы показали администрации свою позицию и решили вернуться к детям. Разом з Александром страйк абвесціла ягоная сваячка, настаўніца пачатковых класаў у той же школе Наталья Крушева. Я понимала, что это может привести к каким-то последствиям. Но совесть моя не позволяла молчать, поэтому я не смогла. Пасля аднадзённага страйку настаўнікі выйшлі з афіцыйнага прафсаюзу работнікаў адукацыі і навукі, ды запісалі відэазварот. Выражаю свою поддержку всем людям, которые открыто высказывают свое мнение и страдают за правду. Я желаю защитить педагогическую честь, которую нельзя отнять, но можно потерять при равнодушии к важным происходящим событиям в обществе. Калі аднадзённую забастоўку настаўнікам яшчэ маглі б дараваць, то звароту, які пабачыла ўся Беларусь, не даравалі. 6 лістапада адміністрацыя школы азнаёміла Крушевых з загадам аб звальненні. Так как они не вышли на работу, не выход на работу более 3 часов является прогулом по нашему законодательству. Так что формально по нашему законодательству их уволили, и вряд ли какой-то суд их восстановит на работе. Менавіта гэтыя рэпрэсіі не даюць адкрыта выступіць іншым настаўнікам. Згубіць працу страшна людзям у вялікім горадзе. Не тое, што ў аграгарадку на 500 чалавек. Мы пропустили, педагоги, мы пропустили время для создания независимых профсоюзов. Но я считаю, что на сегодняшний день еще не поздно этим заниматься, этой работой. Должна быть все-таки структура, которая помогает людям, которые мыслят честно. Про свой учинок Крушевы не шкадуюць. Александр думае прайсці курсы тэставальніка і уладкавацца ў IT-кампанію. А Наталья будзе працаваць цырульніцай і шукае дадатковую працу. У меня есть небольшая парикмахерская, которую я открыла совсем недавно. И я всегда мечтала здесь открыть парикмахерскую с тех пор, как получила эту специальность, потому что я считаю, что наша местность и наши люди заслуживают. Паводле Александра і Натальи Крушевых, яны не збіраюцца з'язджаць з аграгарадка Добрая. Маўляў, хоць іх і звольнілі, але аднасельчане ставяцца да іх і іхнай пазіцыі з павагою. Ольга Васильева, Белсат.